Сёння Беларусь згадвае ахвяраў трагедыі ў менскім метро. 10 гадоў таму паміж станцыямі Купалаўская і Кастрычніцкая ў гадзіну пік спрацавала выбухоўка. 15 чалавек загінулі, больш за 400 атрымалі ранення. У справе прызналі вінаватымі Уладзіслава Кавалёва і Дмітрия Канавалова. Аднак пытанні і дагэтуль існуюць. Спадарства мы працягнем сачыць за тым, як сёння развіваюцца падзеі, бо сёння да помніка ахвярам нясуць кветкі і традыцыйна таксама адбываюцца акцыі ў раёнах і дварах. На студыі для вас сёння працуем мы, моя калега Юлія Лабанова і Валер Руселік. І мы пачынаем. Пора вставать! Вставай, народ! Победа близко! Он уйдет! Я думаю, что протестное настроение у людей высокие. Просто что сейчас люди просто боятся за свои жизни. Уже ніхто ніколі не вернецца да той актыўнасці эканамічнай, якая была. Все цяпер спрабуюць паменш траціць грошай, менш укладаць у бюджэт, НДС і так далей. Преступление забыть невозможно. Знай, он наказание неизбежно. Спадарства. Ну і трэба ўзгадаць, што 25 сакавіка ў дзень волі адбылося вельмі шмат затрыманняў. 250 чалавек тады затрымалі. Людзі патрапілі зноў у турмы, і сёння адбываецца той час, калі выпускаюць тых палізняволеных. Наша журналістка Марыя Арцыбашева працуе на месцы падзеяў. Марыя, прывітанне, ці чуеш ты нас? Так, добрый дзень, уважаемая студыя, чую. Добра, чую. Так, знаходзіцца цяпер каля акурат жодзінскіх сценаў ІВС-у і чу, прабачце. Вельмі шмат тут цяпер людзей, сустракаючых, вельмі шмат машынаў стаіць, вельмі шмат навокал людзей ходзіць, таксама чакаюць пад сцены. Валанцёры прасілі не пад'язджаць, таму што каб не было там гэтага натоўпу пад самымі сценамі, бо мы ведаем, што кіраўніцтва перыядычна абураецца на гэты конт, таму было вырашана крыху падалі стаць людзям. Ну і чакаецца так вось прыкладна з 2 гадзінаў па трэцюю чакаецца вельмі масава выхад каля 100 чалавек па дадзеных валанцёраў. Таму вось цяпер так стаяць людзі, чакаюць. Але сёння на дзіва звычайна ёсць ужо такая практыка, што людзей выпускаюць раней на 2, на 3 гадзіны. Ну, сёння пакуль выпусцілі ўсяго толькі 4 чалавекі, і акурат у той самы час, у які затрымалі, які прапісаны па пратаколе. Ну, вось нейкім такім чынам цяпер адбываецца тут всё. Як выпускалі гэтых асобаў, ці праз галоўны ўваход? Мы таксама ведаем выпадкі, калі людзей вывозяць, каб яны не патрапілі ў аб'ектывы тэлекамер, каб іх не пабачылі сваякі родныя. Не, на жодзіна такой практыкі не было ні ўлетку, ні ўвосені, ні цяпер. Звычайна так выпускаюць праз галоўны ўваход, як і сёння гэтых 4 чалавек выпусцілі праз галоўны ўваход. Ну і зноў паўтаруся, проста таму што яшчэ і валанцёры да ўсяго папрасілі людзей не падыходзіць пад самыя сцены, каб іх не было бачна, гэтага натоўпу. Можа, калі б кіраўніцтва жодзінскае ўбачыла вось і чу, так, убачылі, што тут вельмі шмат людзей, можа быць, і зрабілі б такую практыку, так,
каб вывесці ці праз нейкі ўваход выпусціць людзей. Але не, ўсё добра, там стаіць адзін з валанцёраў, які проста скіроўвае людзей, якія выходзяць, скіроўвае туды, дзе ўжо чакаюць ягонага выхаду, так і валанцёры, якія выкрэсліваюцца з спісаў тых, каго выпусцілі. Маша, а які настроі ў людзей, вось, которые прыехалі сустракаць, пра што яны гавораць між собку? Ну, настрой, ведаеце, тут усе ў чаканні, людзі ходзяць, прагульваюцца, яшчэ да ўсяго надвор'я вельмі добрае, так, то все чакаюць. Адзінае, што кажуць пра спадзяванне, што сапраўды выпусцяць там сваяка, роднага, блізкага чалавека, а не прышыюць крыміналку, якой таксама пагражалі. Так, мы ж памятаем, што тое, што 27-га былі паведамленні, што будуць заведзены крымінальныя справы на ўсіх тых, хто выйшаў на вуліцы. Таму вось адзіны такі клопат у людзей, так, перажыванне. То бок, так павернулася ўжо ў Беларусі сітуацыя, што вось нават гэткаму незаконнаму злачыннаму пакаранню людзі, ну, па сутнасці цешацца, калі гавораць, што, ну, галоўнае, што не крыміналку далі, так? Так, на жаль, вось адбываецца гэтая дэфармацыя ў галовах людзей, што калі на пачатку мы казалі пра тое, што абураліся тым, што людзей у прынцыпе затрымліваюць, пасля ўжо пачалі казаць пра тое, што ну добра, што там штраф, а не суткі, пасля мы ўжо пачалі казаць пра тое, што добра там што 5-10 сутак, так, а не 15, там 25. Цяпер ужо гучыць іншая лічба, што добра, што 15 сутак, а не 30. Ну і ўжо так, і ўжо шмат хто кажа пра тое, што добра, што гэта ўсяго толькі адміністрацыйная справа, а не крымінальная. Ну, на жаль, вось такія рэаліі цяпер існуюць у нас у Беларусі. Ну што ж, напэўна, гэтыя рэаліі трэба змяняць як мага хутчэй. Маша, дзякуй вялікі табе за размову, таксама за працу. Маша Арцыбашева была з намі з падсценаў турмы, па сутнасці, у Жодзіне, адкуль сёння павінны масава выпускаць людзей, затрыманых на дзень волі. Я адзін каментар сабе дазволю з нашага стрым-чату на Ютубе. Алла Дунай піша: «Дарагія беларусы, ўсё роўна, перамога будзе за намі, не сумуйце». Ну, ці будзе перамога і якія дзеля гэтага настрою ў грамадстве пратэставыя, мы даведаліся ў жыхароў Менску, а пытанне вашай увазе. Протестное настроение сохраняется. И люди, можно не вешать флаг, можно там не вешать ленточки, но все равно в голове у всех будет протест, и в душе будет протест. И люди финансово протестуют, и уже, как говорится, и НАУ, и Павел Латушко, все уже поняли, к чему все. Большинство народу супраць того, как ён заставаўся прэзідэнтам. Вось бачна па гэтым выходным дням, што яны схаваныя, людзі баяцца выходзіць, але ненавісць, незадаволенасць гэтым рэжымам, яна вельмі вялікая, на вельмі высокім узроўні. Мабыць, эканоміка, мабыць, нейкія санкцыі дажмуць, і хутка мы пачнем будаваць новую Беларусь. Высокая цена риска, то есть за маленький выход можно получить срок, какие-то там еще проблем куча. Поэтому не выходят, не показывают. Просто люди уже устали от этой от хозяина такого. Ему пора обратно в Могилев, а может еще и выше. Поддерживаю нейтральную страну в этом плане. Вот, и как бы не участвую сам. Вот. Но знакомые некоторые участвуют, некоторые, то есть, попадаются, находятся сейчас, то есть, в местах заключения, поэтому такое себе. Причина, власть. Власть, то есть, не устраивает власть, то есть, безнаказанность власти. То никто не хочет быть побитым, изнасилованным, выгнанным, арестованным беспричинно. До глубины души обидно за наш народ, но, возможно, это должно было произойти для того, чтобы что-то переломное случилось в душах наших людей. В связи с тем, что годами, веками, наверное, мы находились на белорусском под пригнетом, и это уже каким-то способом в нашей генетике. Я надеюсь, что мы выучим этот урок и перейдем на следующий уровень. Я думаю, что протестное настроение сохраняется все-таки как-то. Понятное дело, что на улице так активно уже не выйдешь, просто потому что все это дело задавливается, и давление слишком высокое. Если вспомним, еще осенью давали сутки, теперь уже счет идет на года. Но, тем не менее,
сохраняется давление на режим, и внешне, и внутри можно видеть, и люди ждут перемен. У беларусаў вельмі высокі пратэсны настрой. Ён нікуды не дзеўся, яго стала больш, таму што частка людзей усвядоміла з часам, што адбываецца. І адбываюцца дзічайшыя рэчы кожны дзень. Многія людзі пераходзяць у такі рэжым, калі яны могуць удзельнічаць у эканамічным пратэсце, у бяспечных формах пратэсту. Протестное настроение у людей высокие, просто что сейчас люди просто боятся за свои жизни. С учетом нашего достатка, да, и как каждый боится потерять свой кусок хлеба, ну, просто боязнь на самом деле. Они готовы, будь у них какая-то подушка, да, они бы были более решительными. Ось вельмі цікавыя адказы, асабіста я ўспрымаю іх вельмі пазітыўна. Нема вось гэтых «усё прапала», «пратэст змуўся», «пратэст зліўся». Я асабіста пабачыў адказы адэкватных, разумных людзей, калі кожны нармальны чалавек разумее, што бегчы там на аўтамат альбо на танк з голымі кулакамі. Ну які сэнс? Гэта самазабойства. Ось, пратэст нікуды не падзеўся, неаднойчы параўноўвалі яго з пажарам на балоце, на тарфянніку, калі зверху гэтымі рэпрэсіямі збілі, здаецца, але унутры ўсё палае. І, канешне, я сабе адзначыў, што вельмі важна, там, вот, пратэста зараз як бы нема, вось такого масавага на вуліцы, відавочна, не таму, што адумаліся, як бы хацелася Лукашэнку людзі, полюбілі Лукашэнку, як хацелі б ягоныя прапагандысты. Не, папросту людзі адэкватна ацэньваюць сітуацыю, і сёння сапраўды дадатковыя ахвяры, ну, напэўна, не патрэбныя. Ні любоў, нянавісць, ні прыманне лукашызму нікуды не падзеліся, яны сапраўды толькі мацнеюць і мацнеюць вось з кожным днём гэтага абсурду зла, якія працягваюць чыніць лукашысты. Падаграе сітуацыю, канешне, і эканамічная сітуацыя. Кожны з вас, шаноўныя гледачы, лепей за нас з Юляй можа адказаць, наколькі выраслі цэны, наколькі расце камуналка, наколькі наогул стала хапаць вось гэтых капеек, которые плоцяць зараз беларусам. Няма ніводнай прычыны, каб адумацца, полюбіць вось гэта крывавага, плешывага дыктатара. Пакуль сітуацыя папросту выглядае так, што улады вонкава тушаць гэты пажар, то бок... Наколькі хопіць у іх пены і, скажем, гэтай атрутнай вады? То бок мы не бачым візуальна пратэсту, але пратэставыя настроі натуральна нікуды не падзеліся. Гэта вынікае з апытання праведзенага сярод жыхароў, ну і проста з лагічных нейкіх высноваў. Ну і спадарства. Адзін з жыхароў Бабруйску, Павел Кабанчук, расказаў, як адбывалася ягонае затрыманне. Ён выйшаў на акцыю, абвешчаную ў тэлеграм-канале. Яна мелася адбыцца з вуліцы Мінскай да Кастрычніцкай, да праспекту Георгіўскага. І прыйшоў туды паглядзець, аднак яго затрымалі за налепку пагоня на аўтамабілі. Гісторыя, уласна, вашай увазе. Я проехал от Георгиевского проспекта до Бани, развернулся там и поехал в обратную сторону. Вот. И в этот момент там наш свидетель Сергей Владимирович заметил мою опасную машину, дал команду, и меня гаишники с мигалками догнали. Вот именно возле коня уже там остановили. Вот. Ну и все там началось. Начали звонить там вышестоящему руководству, решать, что же со мной делать. Машина оказалась, как всегда, в угоне, там номера не сходятся и так далее. Все, блин, это потащили машину в воды. Ну, как бы вот так. Но я не предполагал, что я думал, что да, заберут машину там для проведения экспертизы и так далее, чтобы мне там просто создать неудобства какие-то, там доставить неприятности. Но до последнего, честно, ну, не думал, что начнется там административка и потом уже вот именно посреди ночи уже до меня дошло, что они меня отпускать не собираются. Призывал к проведению массового мероприятия с нарушением установленного порядка его организации. Меня первого поместили в карцер, потом я уже узнал, спустя, когда вышел из карцера, узнал, что через 2 дня был Владимир Михайлап тоже помещен в карцер. То есть 2 карцера уже были заняты, а остальных перевели на условия, подобные до карцера. То есть, ну, это
То есть зажали максимально, забрали у нас матрасы, разместили потом уже нас всех, когда нас из карцера перевели, всех в одну палату, забрали матрасы и 8 человек поместили в 4-местную камеру, а нас 6 политических, и добавили нам еще 2 туда мелких воришки, которые там пребывают. Потом мы узнали, ребята все-таки разговорились там, вот, что они согласились с администрацией за двойную пайку потеснить нас в камере. То есть, и дежурный сказал, заходит и говорит: так, вот эти вот 2 кровати уголовникам, а вот эти 2 шконки это ваши, там, на 6 человек. Когда приехал начальник из Минска на 11-е только сутки, тогда он с нами провел беседу и уже разъяснил, что да, меня вышестоящие вынуждают зажимать условия, то есть чтобы соответствовали, как на Окрестино были такие же. Вот. И поэтому я перевел вас, хоть вы в обычной находитесь камере, перевел вас на условия содержания, как в карцере. Ребята написали втроем заявление о том, что отказываются от приема пищи, которую привозят в ВВС там, да, и всего прочего. Потому что есть это невозможно, а платить за это потом 14,5 рублей, у всех очень тяжелое финансовое положение, и платить за это фактически нечем. Они написали, что мы отказываемся от приема пищи, там, которую там, привозят в изолятор, но не отказываемся от передач. Вот. И в этот момент у них забирают абсолютно все, то есть выносится все, что было у них там, эти передачи, даже воду. То есть, и я потом приезжали, когда сотрудники КГБ, я говорю: вы понимаете, что вы, вот 3 человека мы заявили о своей голодовке сами по своей воле, а 3 человека начали голодать вынужденно, вы их заставили голодать, потому что у них просто, они не отказывались от приема пищи. Вот. У них просто изъяли все их передачи, все продукты. Говорю, вы их просто вынудили. Ну, скажите, якая любоў можа з'явіцца ў чалавека пасля таго, як да яго ставіцца улады, лукашысты? Як увогуле можна полюбіць таго, хто б'е цябе дубінкай, хто абсалютна незаконна, амаральна, цяжка падабраць нейкае лепшае слово, цябе рэпрэсуе. Давайте паговорым разам з маім госцем у студыі, палітолог Андрей Ягораў. Андрей, вітаю. Добрый день. Андрей, мы пачалі наш эфір сёння, у тым ліку з каментара пра тое, што ўсё роўна будзе перамога за намі, не сумуйце беларусы. У вас які настрой? Таму што, калі вось так катэгарычна, то ёсць 2 настроі. Со знаком минус, все пропало, протесты зниклі. І со знаком плюс, что тут трошечки засталося і даціснем. Конечно, не трошечки засталося, але пасля мінулага года відавочна, што для нас перамены яны наступяць абавязкова. Зараз мы толькі не можам казаць пра дакладны час, калі гэтыя перамены адбудуцца, але заўсёды такого кшталту палітычныя рэжымы яны хай трываюць, могуць трываць даволі доўга, але яны маюць там свой лагічны канец. Амаль ніколі такого кшталту рэжыму не перажываюць персону свайго заснавальніка, і на працягу нашай гісторыі апошніх 10годдзяў мы бачым, што такія рэжымы мяняюцца пад ціскам грамадства. Гэта рознага кшталту пераходы ад рэвалюцыяў, якія здараюцца, да таго, што гэтыя рэжымы такі эвалюцыянуюць пэўным чынам, ідучы на саступкі грамадству, якое больш не хоча трываць жыццё ў гэтым аўтарытарным рэжыме. Бок ёсць варыянт, пра які спявае гурт Devotion, мы будзем жыць, калі Лукас здохне. Это такі варыянт прыродны, скажем так. Вось наконт эвалюцыі рэжыму, наколькі ўвогуле рэальна з Лукашэнкам тое, што ён там адумаецца, ачомаецца, эвалюцыянуе. Ці ёсць увогуле нейкі грунт для такіх надзеяў? Альбо з гэтым рэжымам якраз усё зразумела? Зноў-такі нельга прывязваць гэты рэжым выключна да асобы Александра Лукашенка, бо, канешне, гэта рэжым персаналісцкі, Лукашенко мае вельмі вялікае значэнне, але ўсё ж такі гэта не адзін чалавек, гэта цэлая сістэма адносінаў у краіне, у палітыцы, сувязь розных інстытуцыяў, розны распадзел элітаў і групы ўплыву ўнутры гэтай эліты, якія мы, канешне, да канца не ведаем, але яны ёсць, ёсць размежаванні паміж гэтымі групамі. І
пры пераходзе класічна адбываецца такі раскол элітаў і далучэнне часткі элітаў да гэтай шырокай грамадскай кааліцыі, якая у Беларусі, напрыклад, склалася. То бок мы маем гэтую кансалідацыю самых розных грамадскіх груп, якія выступаюць супраць гэтага рэжыму. І калі частка гэтых элітаў можа там адкалоцца, то гэта можа быць там знакам шляху гэтага рэжыму да эвалюцыі пры тым факце, што Лукашенко сам па сабе можа і не змяніцца ягоныя установкі. Але калі зменяцца установкі ягонага атачэння ці дзяржаўнай эліты ў шырокім сэнсе, то гэты рэжым можа пэўным чынам эвалюцыянаваць. Але зноў-такі мы павінны вельмі ясна разумець, што гэтая эвалюцыя можа адбыцца толькі пад вельмі моцным грамадскім ціскам. Яшчэ такое пытанне. Неаднойчы казалі пра тое, што там эканамічны крызіс, там яшчэ нейкія чыннікі, і вось рэжым Лукашэнкі вось-вось абрынецца, але гэта цягнулася гадамі. Ці сітуацыя сёння неяк адрозніваецца? Мы ўсе разумеем, што гэта пытанне часу ў кожным выпадку, што Лукашенко адыдзе, рэжым яго абрынецца. Але ці гэта ідэнтычная сітуацыя вось гадамі, якія былі да гэтага, як бы гаварылі, а нічого не абрыналася? Альбо гэта сапраўды ўжо нейкі фінішны адмежак вось гэтай дыктатуры Лукашэнкі? Ці ёсць нейкія прыкметы? Я б сказал, что, конечно, это финишный адрезок этой диктатуры, потому что, первое, что мы маем и николи не имели в истории, это, конечно, делегитимация этого режима. То есть люди отмовили ему доверие. Это большинство белорусов, которые не верят на сегодняшний час, что эти улады законным шляхом пришли до улады, что выборы были там сапраўдныя, что зараз большинство, она не мае кредиту доверия до гэтай улады. І вот это народную любоў уже не вернеш ніяк. І таму гэта просто зараз мы можам вымяраць час, колькі гэта пратрывае ў такім стане, калі грамадства апануе гэтаму рэжыму, а ён трывае за кошт увядзення фактычна надзвычайнага становішча ў Беларусі і ўжывання просто брутальнай сілы. И, конечно, уживание такого объема силы, такого объема полицейских и войсковых ресурсов, оно не дае грамадству перамагчы звычайна, асабліва калі грамадства накіраванае на такой негвалтоўны спосаб супраціву. Гэта зацягвае ў часе трансфармацыі самі па сабе. Тое самае мы бачылі падчас, напрыклад, трансфармацыі камуністычных рэжымаў, якія трывалі там вельмі доўга. І там прыклад польскай салідарнасці, якая там 2 разы паўставала там да сваёй перамогі, і падчас вайсковага становішча, канешне, наўрад ці магчыма што-небудзь было зрабіць грамадства. І тое самае прыкладна адбываецца ў Беларусі, але гэтыя рэжымы падаюць тады, калі у іх скончваюцца рэсурсы. А і вось гэты рэжым надзвычайнага становішча трываць вельмі доўга немагчыма. А ўлічваючы, што зараз гістарычны час бяжыць хутчэй, то я думаю, перамены ў Беларусі наступіць хутчэй, чым мы бачылі ў посткамуністычных краінах. Я дазволю сабе одну ремарочку наконт народной любови, за то, что социология в Беларуси это такое понятие тяжко уявное. Можно казать, принамсі, так же справедливо, как народная апатия, якая была до 2020 года. Між тым, вось такі момант, калі Лукашенко разумее, что долго на штыках, на ментовских вось этих дружках не утрымае краіну, наколькі вялікая рызыка таго, што ён паспрабуе і здолее ускочыць у абдымкі Крамля за гэты час. Вось апошні адмежак, і каб штосьці для сябе выйграць, трэба ў Расію, трэба здаць краіну цалкам з усімі вантробамі. Такая небяспека, конечно, існуе. І мы бачылі, што яна ўзнікала не толькі ў 2020 годзе пры масавых пратэстах, і не масавыя пратэсты штурхалі Лукашэнку ў абдымкі Масквы. А зараз расце, атрымліваецца. У абдымкі Масквы яго штурхала неэфектыўнасць агульнай сацыяльна-палітычнай мадэлі, эканамічнай мадэлі, якая пры Лукашызме склалася. У яе няма рэсурсаў самавыжывання. І таму у 2019 годзе
мы бачылі цалкам пазорны гандаль незалежнасцю і суверэнітэтам краіны пад ціскам Масквы, дзе на нейкія эканамічныя прэферэнцыі мы падпісвалі ці збіраліся падпісваць гэтыя дарожныя мапы інтэграцыі, аддаваць сваю падатковую незалежнасць, аддаваць магчымую эмісійны цэнтр да Масквы і розныя іншыя рэчы, грамадзянскі кодекс, войска, якое інтэграванае ў значнай частцы ўжо там на сённяшні час. То бок гэта не тое, што вось 20-й год і пратэсты 20-го года вымушаюць Лукашэнку ісці на інтэграцыю з Масквой. Хутчэй складаецца такая сітуацыя, што Лукашенко не надта хоча гэтага рабіць, яго вымушаюць там пэўныя абставіны, але ён, як заўсёды, хоча падмануць Маскву. І для яго сітуацыя тут між дзвюх агнёў. Ён не хоча здаваць уладу ні грамадству, ні Маскве. Я чаму запытаў пра Расію, таму што ёсць такое меркаванне, і я з ім абсалютна не пагаджаюся пра то, што не трэба ціснуць на Лукашэнку, бо ён адзіны гарант незалежнасці Беларусі, бо вось ён так уладу сваю любіць, таму і не пагодзіцца ніколі. Мы маем, напрыклад, выпадак зараз скарачэння ліку беларускіх амбасадаў у свеце, і ўжо былі на гэтай рэакцыі пра тое, што, магчыма, гэта змест адной з тых дарожных мапаў, пра якія Лукашенко дамаўляўся з Пуцінам, нічого не казаў, пра тое, што МЗС, па сутнасці беларускі, ён згортваецца, перастане існаваць і будзе толькі вось нейкі саюзны МЗС. Я хацеў пра гэта яшчэ паразмаўляць, але на пачатку даць слова жыхарам Менску, якраз запытацца ў іх, што думаюць людзі вось якраз пра гэтае дыпламатычнае скарачэнне. Я думаю, што беларускім уладам проста вельмі выгадна, каб не сачылі за імі, каб менш людзей, менш прадстаўнікоў іншых краінаў знаходзілася ў Беларусі, каб менш людзей бачылі, ведалі, што адбываецца ў нашай краіне, і адпаведна, што каб меншая колькасць людзей магла выехаць туды і расказаць, што адбываецца. У іх, гэта добрае прыкрыццё такое таго, што адбываецца тут. Я думаю, это большой минус для нашего правительства. Нельзя разрывать дипломатические отношения. Чем больше Беларусь закрывается от других стран, тем хуже будет, потому что все влияние идет от России. Надо налаживать связи. Мы все люди, все едины. Зачем нас разделять по нациям, национальностям, странам? Нужно давать въезд сюда европейцам, потому что мы зачахнем тоже без туризма. Очень страшно становится за будущее, о том, что нас ждет впереди, и куда мы сможем в будущем поехать, если у нас не будет диппредставительств, либо даже консульств. Поэтому, я вам скажу честно, ожидание худшего. Мы же должны развиваться. Все же нам поддается. Это, понимаете, как это общение, оно нас развивает. И мы кому-то помогаем развиваться. Это просто вопиющее безобразие на самом деле. И, безусловно, пора, как говорят, менять старую резину. И тогда, возможно, что-то у нас изменится. Я думаю, что следующий шаг логичный, это будет просто закрывать страну. Вот так вот мое мнение. Вообще говоря, у меня кроме матерных слов ничего по этому поводу больших комментариев нет. Зато у нас яшчэ ёсць каментар дадатковы, каб не разрываць пазней нашу размову. Давайте адразу дамо слова таксама і Франку Вячорку, гэта дарадца Святланы Ціхановскай у замежнай палітыцы, які таксама пракаментаваў вось гэтае скарачэнне беларускіх дыпламатаў. Дыпламатычныя войны толькі пачынаюцца. Найперш Лукашенко пасварыўся з балтыйскімі краінамі, з Літвою ў прыватнасці. Па-другое, ён распачаў вайну супраць палякаў у Беларусі, супраць Польшчы ў цэлым. Ён зрабіў ворагамі Украіну і украінцаў. Я думаю, што ён пасварыцца і з расейцамі вельмі хутка, таму што іх нічога асабліва не звязвае, акрамя жадання Лукашэнкі атрымаць сімвалічную палітычную падтрымку. Ён сварыцца са Злучанымі Штатамі Амерыкі, і ён яшчэ больш заганяе краіну ў ізаляцыю. Проста трэба прыняць той факт, што Лукашенко ў безвыходнай сітуацыі. Яму зараз незразумела, чаму да яго так ставяцца, таму што як і не было зразумела, чаму людзі выходзяць супраць яго. Ён жыве ў сваім уяўным свеце, сядзіць у сваім бункеры, і проста да таго моманту, пакуль ён не прыме той факт, што яго час скончыўся, ён будзе ствараць казусы і крытычныя сітуацыі. Андрей, як вы ацэньваеце такое выказванне, што Лукашенко не разумее, чаму да яго ставіцца? Мне здаецца, ён цалкам такі для суду дастаткова адэкватны пацыент. Так, я думаю, што ён цалкам адэкватны, вменяемы, але
пэўная, канешне, там інфармацыйная ізаляцыя бурбалка, у якой ён жыве, як бы існуе. Па розным там ускосным крыніцам мы можам пра гэта, ну, праз іх мы можам гэта бачыць, але зноў-такі сістэма, яна разумее там свой стан і міжнародны стан там вельмі добра там. І зноў-такі мы бачым адпаведнасць таго, што зараз адбываецца, таму што яны рабілі падчас пагаршэння адносінаў з Захадам у папярэднія перыяды. То бок пачыналася гэтая агрэсіўная рыторыка, пачыналася атака на грамадзянскую супольнасць, бранне закладнікаў, як кажуць, у выглядзе палітычных зняволеных, і атака на польскую меншасць у Беларусі. Гэта заўсёды мы бачылі. Незалежныя медыі, зноў-такі, гэта заўсёды развіваецца ў перыяды пагаршэння адносінаў, калі яны так мовіць Лукашенко закручваюць. гуляў у ва-банк, па сутнасці. Он паказваў сябе, дэманстраваў, што ён такі круты перец, і альбо вы спыняецеся, альбо я працягваю гвалціць уласны народ. Ну, то бок і зараз адбываецца літаральна тое самае. Літаральна тое самае. Мы не схілім галаву перад ніякім захадам, не саступім ніякім патрабаванням. Мы будзем рабіць што мы робім. Мы поўнасцю правыя ў сваім падыходзе, таму будзем гвалціць людзей, як гвалцілі раней. А вось гэтае скарачэнне дыпламатаў, гэта што, калі не здача, па сутнасці, Беларусі пад Расію, калі Расія штосьці кажа, афіцыйны Менск дае адмашку на міжнароднай арэне, па сутнасці робіць тое ж самае. Ну, кааперацыя знешніх амбасадаў Расіі і Беларусі, яна заўсёды была вельмі шчыльнай. Там часткова там яны выконвалі гэтыя функцыі сумесныя раней. І зараз, ну, перш за ўсё трэба думаць, што гэты крок звязаны проста са скарачэннем расходаў, якія ёсць. І, магчыма, стратай часткі, значнай часткі кампетэнцыі ўнутры беларускага МЗС праз звальненне людзей, і таму іх там просто няма чым фронты гэтыя закрываць. Ну і памятаем, дзеля чаго Лукашенко заўсёды лічыў, дзеля чаго патрэбны на агул амбасадары. Гэта прадаваць трактары, ісці туды, дзе нас яшчэ не ведаюць, дурыць там галаву і клянчыць крэдыты. Зараз атрымліваецца сітуацыя, што... Так, у іх прасторы для манеўра амаль ніякай няма, а выдаткі там дастаткова сур'ёзныя. Таму яны згортваюць, дарэчы, ва ўсіх амаль отраслях яны згортваюць зараз дзяржаўныя выдаткі. Паглядзім на адукацыю, там, што яны робяць з гэтым новым кодексам, і інклюзіўная адукацыя, дзе там таксама для дзетак скарачаюцца там выдаткі дзяржаўныя, якія былі раней магчымыя. У гэтых там рэчах і іншае, спроба перавесіць там пазыкі і запазычанасць беларускіх прадпрыемстваў на бюджэт, то бок гэта ўсё ў адной, так бы мовіць, логікі скарачэння выдаткаў, якая паказвае, што рэсурсаў у іх насамрэч дастаткова мала. Але вы маеце рацыю ў тым, што падобныя крокі гэта, канешне, ну, такая саступка часткі беларускага знешнепалітычнага суверэнітэту і перадавярэння гэтага Расіі. Гэта не такі просты крок, які вельмі проста будзе потым адматаць назад. Яшчэ хацеў дакладніць наконт вось гэтых скарачэнняў дзяржаўных выдаткаў. Мне здаецца, это важны таксама момант. Ці можа ён таксама падштурхнуць частку бюджэтнікаў, якія дагэтуль яшчэ не парвалі сацыяльны кантракт з рэжымам Лукашэнкі, што і яны паўстануць супраць яго? Ну, складана сказаць. Зноў-такі, я б наўпрост не звязваў вось гэтыя бюджэтныя рэчы, там, заробкі, эканамічны крызіс з там пратэстнымі там настроямі. Таму што мы бачылі, што беларускі пратэст, ён ідэалістычны. Па сутнасці, людзі выступалі там за дэмакратыю, за ўзнаўленне там дэмакратычных інстытутаў, за ўзнаўленне справядлівасці, нармальнага функцыянавання права, то бок за такія вот больш высокія, скажем так, рэчы, чым проста... Дастаў. І вось слова «дастаў» і слова годнасць, мне здаецца, это галоўнае слово. Вось гэтыя маральныя рэчы, маральная непрымальнасць гэтага рэжыму была там асэнсавана людзьмі. Іх выштурхоўвала не эканамічныя чыннікі. Я думаю, што вось не эканамічныя чыннікі, яны і будуць галоўнымі. Тут хутчэй гаворка мусіць ісці пра тое, што рэсурсы неабходныя для ўтрымання вось гэтай сістэмы гвалту. Вось яна патрабуе фінансавання, і, ну, адкульсьці трэба там шукаць гэтыя грошы. Гэта
Але калі мы забіраем грошы з адных сфераў і пераводзім там іх у другія, то мы правакуем такім чынам адміністратыўны крызіс, тому што як бы самое па сабе адміністратыўнае кіраванне, яна патрабуе там значных там дзяржаўных там інвестыцыяў, і правал па якраз функцыянальнасці дзяржаўных структураў на мясцовым узроўні, на галіновым узроўні, там адукацыя тая самая, здраваахова, вось яна будзе яшчэ больш падштурхоўваць вось гэтыя пратэсныя настроі. Не таму што у нас там грошаў няма, гэта можа граць сваю ролю, канешне, але як бы таму што паглядзіце, што там нічога не вырашаецца. То бок не варта спадзявацца на пусты халадзільнік, як таксама гучалі пэўныя спадзяванні, калі вось пратэсты пачалі меншаць, да іх не далучалася большасць беларусаў, хоць большасць, магчыма, прагаласавала супраць Лукашэнкі, але не выходзіла там 5-7 мільёнаў на вуліцы. І тады выказваліся такія меркаванні, што вось пусты халадзільнік будзе, тады людзі выйдуць. Ці ёсць ввогуле сэнс на гэта спадзявацца, альбо варта ўсё-такі сапраўды спадзявацца на гэту ідэалістычную частку беларусаў, ідэйных беларусаў, і адпаведна на эвалюцыю беларусаў, што такіх беларусаў стане больш? Тэорыя зменаў, ну там адна з тэорыяў, напрыклад, калі мы возьмем там Джека Голстоуна і пра сучасную рэвалюцыю, то што напішана, кажа, што перамены адбываюцца, калі супадаюць там 5 фактараў. Гэта там шырокая кааліцыя, якая складваецца супраць там дыктатараў, гэта ну нейкі наратыў, вось гэта то, што мы кажам, ідэалістычная там ідэя, чаму гэтыя змены там мусяць адбыцца, гэта там добрае там міжнароднае становішча, гэта раскол элітаў і гэта фінансавы альбо эканамічны крызіс. То бок 5 чыннікаў мусяць супасці, да. Фактар эканамічны грае сваю ролю, але гэта адзін з фактараў. Наконт яшчэ аднаго фактара, гэта замежнага ціску, я хацеў зараз прапанаваць для вас, для нашых гледачоў, таксама выказванне лідара народнага антыкрызіснага кіравання Паўла Латушкі, які звярнуўся да нарвежскіх уладаў, каб яны запатрабавалі ад кампаніі Яра разарваць кантракт з Беларускаліем. Давайте паслухаем і вернемся яшчэ да размовы. Перадусім нашай мэтай з'яўляецца перапыніць тыя рэпрэсіі, якія ажыццяўляюцца адносінах да работнікаў Беларускаля, да членаў страйкавага камітэту, і мы накіравалі лісты ў адрес Міністэрства сельскай гаспадаркі Нарвегіі, Міністэрства гандлю, у ліберальную партыю Нарвегіі, якая з'яўляецца кіруючай партыяй у гэтай краіне, у пасольстве Нарвегіі, у краінах Еўрапейскага Саюза. Пры падтрымцы нашай дыаспары, што вельмі важна, ладзіцца акцыі пратэста каля пасольства ў Нарвегіі, а таксама каля офісаў кампаніі Яра. Апошнія прыклады гэта Літва і Великабрытанія. Вельмі важна адзначыць, што мы не ставім перад сабой самамэту санкцый, мы ставім перад сабой задачу перапыніць рэпрэсію ў адносінах да работнікаў Беларускаля. Чаму мы накіравалі гэтыя звароты ва ўрад? Таму што 36% капіталу кампаніі Яра знаходзіцца ва ўладанні, у кіраванні дзяржавы Нарвегія. І таму ад пазіцыі нарвежскіх уладаў залежыць і агульная пазіцыя кампаніі Нарвегія. Мы бачылі прыклады, калі вось міжнародны ціск альбо адмова супрацоўнічаць ад уладаў. Ну, была такой добрай пстрычкай, это згадаць і чэмпіянат у Беларусі па хакеі, і таксама выказванні ўжо кампаніі Яры. Наколькі гэта эфектыўны спосаб, наколькі патэнцыялу гэтага спосабу ёсць, вось калі мы згадваем 5 фактараў, напэўна, он уваходзіць вось у гэты міжнародны ціск. Так, канешне, міжнародная абстаноўка і міжнародны ціск, ну, уваходзяць, і мы бачылі, як міжнародны ціск і пазіцыя міжнароднай супольнасці грала сваю ролю там у транзіце розных недэмакратычных краінаў па ўсім свеце. Заўсёды гэта там з'яўляецца дастаткова важным фактарам, і ў беларускай сітуацыі, канешне, гэта з'яўляецца важным фактарам, але важны гэта не значыць, ну, зноў-такі вырашальны. Таму калі мы думаем, што проста за кошт міжнароднага ціску перамовы могуць пачацца, то не. Толькі калі ёсць вельмі моцны ўнутраны чыннік ціску, толькі тады супадзенне ўнутранага і знешняга фактараў яно там вымушае гэтыя рэжымы пайсці на некаторыя саступкі людзям. Андрей, хацеў вось такі яшчэ момант закрануць пра тое, што рабіць пратэсту, што рабіць лідарам пратэсту сёння, таму што таксама, зноўку ж, розныя меркаванні ёсць, і на тле мінімальных выхадаў на вуліцу, мінімальных акцыяў, хоць яны па ўсёй Беларусі адбываюцца, але яны не масавыя, гэта відавочна. Ёсць такое меркаванне, што зараз якраз трэба заняцца будаўніцтвам
разбудовай пратэсту і я тебе дадам, можа, структурызацыі пратэсту, калі вось якраз зараз той час, калі трэба будаваць і працаваць, ну, па гэтых, скажем, 5 кірунках. Ці гэта слушная стратэгія зараз, альбо ёсць яшчэ такая іншая стратэгія, да прыкладу, дзень X, кажуць, вось будзе дзень X, яго называюць там 9 траўня, там, альбо нейкі іншы дзень, яго перанеслі, дарэчы, зноў на невядома калі, не кажуць, што там будзе, як там будзе, аднак вось ёсць такая стратэгія. Як вы ставіцеся да стратэгію, магчыма, ёсць нейкая трэцяя? Ну, стратегічна, калі казаць пра стратэгію, мне падаецца, што Владзімір Мацкевіч у сваёй дарожнай мапе ён там выклаў прыкладна там як бы шлях, які праз які можа праходзіць беларускі пратэст. Ну, гэта такі часткова гэта было, дарэчы, паўтораныя ў публічнай стратэгіі і НАУ і Святланы Ціханаўскай, некаторыя там тэзісы, просто што яны нейкім чынам аказаліся раскампанаваныя, да, бо у дарожнай мапе Мацкевіча ўсё пачынаецца з дэлегітымацыі, потым грамадскага непадпарадкавання, якое вядзе да двоеўладдзя, і затым двоеўладдзе пераходзіць да сітуацыі перамоваў, але гэтыя перамовы не наступаюць самі сабой, то бок мусіць вось гэтае дзеянне нейкае калектыўнае быць ажыццяўленае, і таму тут з'яўляецца вось гэты там дзень X, але ён прызначаецца не на нейкую дату, немагчыма сказаць, што там 9 траўня там яно будзе, ці там 27 ліпеня, там не ведаю. Гэта вырашаецца аналітычна, да? То бок мы мусім разумець сітуацыю, рыхтавацца, усталёўваць кантакты з самымі рознымі супольнасцямі. Тут вы маеце рацыю пра разбудову структуры там дэмакратычнага руху і развіццё, вось пра што я яшчэ з верасня кажу, што беларуская рэвалюцыя выйграе стратэгічна толькі тады, калі будзе развівацца супольнасці і грамадзянская супольнасць. І вось зараз гэта там час, калі, не гледзячы на ўсе ўмовы, вось гэтыя супольнасці, якія стварыліся ў Беларусі, яны могуць разбудоўвацца самі, расці колькасна у сэнсе людзей, расці структурна, усталёўвацца ўзаемасувязі з адзін з іншым, і тады, калі вось мы бачым вось гэтую якасную трансфармацыю беларускага грамадства, беларускай грамадзянскай супольнасці, тады мы можам у пэўны момант, вылічаны аналітычна, разлічваць, калі крытычная маса альбо арганізаванасць дасягнула такога ўзроўня, што і уязвімасць рэжыму ў гэты момант найвялікшая, то тады мы можам ажыццявіць гэтае дзеянне. І я арыентаваўся тут хутчэй аналітычна на перыяд восені, на мясцовыя выбары, калі зноў-такі выбары, гэта такая сітуацыя, дзе аўтарытарныя рэжымы яны найбольш уязвімыя. Могуць страціць сваю легітымнасць, так, ім патрэбная мабілізацыя, зноў-такі яны там адкручваюць часткова гайкі, таму што там самі завязаныя на неабходнасць усё ж такі імітацыі хаця б гэтага выбарчага працэсу, і тут узнікаюць сітуацыю, калі можна што-небудзь зрабіць. Але не абавязкова выбары. Гэта можа наступіць раней, падчас фінансавага крызісу. Можа адбыцца што заўгодна, можа адбыцца там і прырода ўмешацца, можа і адбыцца ўсё-такі цуд. Лукашенко зразумее, што не меў рацыі стаць на каленях пасярэдзіне, там, не ведаю, галоўнай плошчы краіны, там пакаяцца перад народам. Цуд як бы цудам, але працаваць трэба. У кожным выпадку важна, мне здаецца, таму што сітуацыя, калі змяняецца ўлада, асабліва вось такі жорсткі рэжым, гэта такая, ну, каламутная вада, у якой шмат небяспекаў, яшчэ ўлічваючы суседа нашага ўсходняга. Гэта такі час, калі як мага больш моцнае грамадства павінна быць. Гэта, мне здаецца, што гэта такая вось адзіная наша гарантыя таго, што ўсё атрымаецца. Андрэй, дзякуй вялікі за размову. Спадзяюся, не апошні раз. Андрэй Ягораў з намі ў студыі, палітолаг. Вельмі рады быў паразмаўляць. І ў працяг спадарства хацеў, ну, шмат хьюманаў у нас, ведаеце, у нас вось, можна сказаць, вось хронікі рэпрэсій, калі назваць сітуацыю ў Беларусі. Кніжка такая, кніжка недапісаная, вось чарговая глава з гэтай кніжкі, гэта Хьюман з гісторыя Вольгі Паўлавай, асуджаны на 3 гады хіміі. І вось спадарня Вольга распавядае шмат ад моманту, калі далучылася да ініцыятыўнай групы Святланы Ціханаўскай. Таксама пра катаванне гэтай гісторыі можна і варта, канешне ж, збіраць, таму што гэта ўсё нашая з вамі гісторыя, гісторыя нашай эвалюцыі, нашага развіцця, нашага шляху да перамогі. Ужо зараз вашай увазе. Працавала я ў адной касметалагічнай фірме.
Участвовала в разработке тоже, да, то есть различных линий препаратов, которые необходимы для поддержания женской красоты, скажем так. Ну, занималась воспитанием ребенка. У меня сыну 6 лет, вот в этом году только 7 будет, пойдет в школу в 1 класс. И, конечно, дача. Вот если зайдете, у меня уже рассада. Рассада высажена, помидорки, огурчики. Вот. Ну, то есть такая обыкновенная спокойная жизнь, скажем так. Началась пандемия, и в апреле месяце я забрала ребенка, уехала на дачу на самоизоляцию. Вот, взяла отпуск на работе, там, я вот начала смотреть различные стримы, и вот случайно наткнулась на канал Сергея Тихановского, а у него как раз только вышел ролик про свиней, про свинок. Вы прикорытник? И мне так понравилось, это было настолько весело, остроумно, и вообще, в принципе, потом посмотрела еще его видео и поняла, что вот его мировоззрение Сергея Тихановского, да, очень перекликается с моим. Я подала заявочку в члены инициативной группы, и меня зарегистрировали. Со своей стороны мы же действительно сделали абсолютно все для того, чтобы ее зарегистрировали, да, то есть там и подписи собрали, и подали вовремя. Несмотря на то, что очень было маленькое количество у нас инициативной группы, тут огромное спасибо волонтерам, которые подключились и помогали, и людям, которые приходили вот на эти точки сбора. То есть командная работа всего народа, скажем так. Это вот вся белорусская нация собралась и это сделала. И тут нету того, кто сделал что-то больше, или того, кто сделал что-то меньше. Когда начали садить членов инициативной группы на сутки, да, то есть выбивать из команды, чтобы мы просто не успели собрать эти подписи. Олега Бобровского, у которого изъяли машину, в которой было несколько тысяч подписных листов, при том, что я же обращалась и в ЦИК, и в милицию, чтобы он все на штрафстоянке, а его самого на 20 суток посадили. Я говорю, ладно, хорошо. Я не говорю, чтобы вы машину возвращали. Подписные листы верните граждан. Это вообще преступление на государственном уровне, когда у члена инициативной группы отбирают подписные листы граждан с их правом участвовать в первом этапе предвыборной кампании. Я призывала армию встать на защиту населения, потому что было понятно, что будет просто кровавый бой. Я призываю армию Республики Беларусь и все силовые структуры Республики Беларусь встать на защиту своей родины от захватчика, встать на защиту конституционных прав народа. И как-то веры в то, что кого-то пожалеют или пощадят, естественно, не было, мы же реалисты. Просто что до такой степени все будет страшно, никто, конечно, предположить не мог. С 9 утра дня, вот когда за мной приехала моя подруга, и мы поехали... Она была доверенным лицом Светланы Тихановской, и мы ездили вот по школам, проверяли, вот как плотно закрыты урны, чего не было. Потом смотрели результаты досрочного голосования за 3 суток, где какие вывешивали, да. Второй раз было задержание возле магазина «Спара», это было воскресенье, в 11 утра, то есть это было рано. И вот судья-запасник, которая потом меня судила по уголовному делу, она замечательно посчитала это пикетированием, и мне дали 25 штраф, 25 базовых за то, что я попила кофе, да, с друзьями. 3-й раз это был поход это был марш Куропаты 1 ноября. Вот. И у меня на глазах просто избивали мужчин. И я говорю, за что вы бьете? Прекратите. И он такой, беги. Сотрудник говорит, беги. И я говорю, пока вы не перестанете, я никуда не уйду, пока вы не перестанете его избивать. Зачем вы это делаете? Ну и все. И сотрудник говорит такой, так, вот эту забирайте, она тут очень активная. И последний раз, это уже было вот 15-го, мне друг говорит, слушай, давай еще зайдем, а он недалеко там живет от двора перемен. Говорит, давай зайдем во двор перемен, поставим вот лампадки. Я говорю, давай. И мы вот зашли, купили лампадки, пришли поставить, и тут
были обещания, мы проедем просто на сверку документов. Я думаю, отлично, у меня паспорт с собой есть. Мне дали 30 базовых, должны были выпустить. Я уже там с девочками со всеми попрощалась, мы уже там все записки написали, там, кому из родителей позвонить, из родственников, что передать. И я уже такая на подъеме, что все, я сейчас пойду, мне уже отдали все вещи мои. И я такая, ох, вдохнула полной грудью. И тут ко мне подходит мужчина и говорит: Ольга Александровна, вы перезадержаны. Вот мы поехали в СК города Минска. Вот. Потом еще раз на 3 суток на ИВС. Там за это время решили, что надо меня, значит, уже под стражу. Прокурор подписал там санкции об аресте. И уже в субботу меня этапировали в Жуде. И поэтому я отказалась с ними здороваться, ввиду того, что ну как я могу здороваться с людьми, которых я не уважаю. Из-за этого, да, меня отправили в карцер. Сначала на 7 суток, потом еще на 5, потом еще на 5. Ну, это были такие игры в кошки-мышки из серии, ну, что ей надо там, да. Сейчас посидит 7 суток, подумает, ну, что, ну, девчонка. Посидит, поплачет. Это за 1 ноября, потому что тогда было... Ой, тогда задирали 300 человек, и вот рандомом на 230 завели уголовные дела. Но это настолько было вот просто пальцем в небо. И вот я была в числе тех 230, на которых завели вот это уголовное дело. Я пакуль што чытаў, гартаў наш стрімчат, яшчэ не ўсё цалкам прайшоў, але вось ад сябе хочу сказаць, як все-таки класна, калі вось няма гэтых ботаў, троляў закупленых, якія прыходзяць і пачынаюць нейкую адну і тую ж дурнухту капіпастам закидывать. А вось калі такого асабліва няма, то абсолютно шмат адэкватных пазітыўных каментароў. Зноўку ж Алла Дунай піша: нічога не здзьмулася, маленькі хлопчык сядзеў на прыпынку, пальчыкі склаў як перамога ўсім, хто праходзіць, кажа, жыве Беларусь, да слёз прыгожа. І таксама адразу ад Люда Элн: прекрасный канал и коллектив, спасибо за вашу работу, жыве. Вельмі прыемна, калі вось такія каментары з'яўляюцца, і, канешне, гэта падбадзёрвае. Абсолютно с тобой пагаджуся. Ну, мы перейдем до іншых важных навінаў. І сёлета таксама спаўняецца 35 год са дня аварыі на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. З нагоды падзей штогод у Беларусі праходзіць чарнобыльскі шлях, такая акцыя, і улады маюць да яе асаблівую увагу, таксама перашкаджаюць яе праводзіць. Як сёлета выглядае сітуацыя, мы паразмаўляем з адным з аўтараў заяўнікаў сёлетняга чарнобыльскага шляху, а таксама старшынём партыі БНФ Рыгорам Кастусёвым. Вітаем вас, спадар Рыгор. Добрый день. Спадар Рыгор, скажите, ёсць у вас нейкія спадзевы на тое, што улады паступяць не так, як з заяўкай на дзень волі? Спадзевы ёсць, але вельмі малыя, бо, як вы сказали, што пасля падзеяў, звязаных з 25 сакавіком гэтага года, калі улады цалкам забаранілі правядзенне розных мерапрыемстваў, усялякіх мерапрыемстваў, і нават пасадзілі ў вязніцы нашых заяўнікоў некаторых, то гэтыя спадзяванні вельмі малыя. Але, нягледзячы на гэта, партыя БНФ, іншыя арганізацыі ўсё ж такі зробяць хоць якія-то мерапрыемствы у рамках дазволенага, нягледзячы на дазвол або недазвол Мінскага гарадскога выканаўчага камітэта. А якія гэта будуць мерапрыемствы? Ці ўсё ж такі пойдзеце на вуліцу? Ну, акрамя шэсці, акрамя мітынга, можна правесці іншыя мерапрыемствы. Ну, напрыклад, паездка або наведванне рэгіёнаў Гомельшчыны, Магілёўшчыны, звязаных з тымі падзеямі, звязаных з чарнобыльскай трагедыяй. Бо, як мы дакладна ведаем, беларускія ўлады зараз закінулі тыя трагічныя мясціны, тыя месцы, дзе знаходзілись калісьці вёскі, там, дзе было жыццё да чарнобыльскай трагедыі, там, дзе людзі жылі. Зараз там дзесьці стаяць або і дзесьці нема памятных камянёў,
аб тых трагічных падзеях. Вось такія мерапрыемствы мы можам правесці без дазволу ўладаў. Звычайна партыя БНФ актывісты выязджалі у рэгіёны Магілёўскай вобласці, прыбіралі тыя трагічныя мясціны, прыбіралі месцы, дзе ўсталяваны памятныя камяні. І я думаю, што гэту традыцыю мы захаваем. Спадар Рыгор, я папросту удакладню, адкуль карані майго пытання пра тое, што вось верыце, не верыце наконт заяўкі, бо калі ўсё-такі ёсць нейкія спадзяванні, хаця б мінімальныя, это азначае, што ўсё-такі фармат нейкі рыхтуецца, што сёлетні чарнобыльскі шлях мае заявіць, якая асноўная тэматыка, якія асноўныя пасылы маюць быць у сёлетняга чарнобыльскага шляху. Заўважце, што беларускія ўлады усяляк імкнуцца змягчыць наступствы або змягчыць адносіны да наступстваў чарнобыльскай трагедыі. Мы зыходзім з такой пазіцыі, што трагізм тых падзеяў, ён стаіць у адным шэрагу для Беларусі разам з трагізмам тэрарызму бальшавіцкага на тэрыторыі Беларусі ў часы Савецкага Саюза. Разам з трагізмам падзеяў, звязаных з вялікай айчыннай вайной, звязаных з фашызмам на тэрыторыі Беларусі. І вось тыя спробы беларускіх уладаў прыхаваць вынікі, трагічныя вынікі чарнобыльскай трагедыі для нас непрыемлемы. У першую чаргу мы хочам звярнуць, і во сваёй заяўкай мы звяртаем увагу не толькі уладаў беларускіх, але мы хочам звярнуць увагу і беларускае грамадства, якое, на жаль, пачало забывацца аб трагічнасці тых падзеяў. Пачало забывацца аб памерах тых падзеяў, аб памерах трагізму. І зразумела, што мы імкнемся яшчэ, акрамя гэтага, напомніць і грамадству, напомніць сусветнай супольнасці аб тым, наколькі беларусы пацярпелі ў выніку чарнобыльскай аварыі. І заўважце, на сённяшні дзень беларускія ўлады ніяк не могуць запусціць першы атамны рэактар беларускай атамнай электрастанцыі. І будуецца другі атамны рэактар. Нас гэта вельмі хвалюе, бо нездольнасць беларускіх уладаў разабрацца з тымі памылкамі, якія адбыліся ў часы будаўніцтва беларускай атамнай станцыі, тымі памылкамі, якія зараз адбываюцца ў звязку з запускам першага атамнага рэактара, могуць прывесці яшчэ да большых трагедыяў. І яшчэ хочу звярнуць увагу. У Беларусі зараз адбываецца і прававы Чарнобыль. Вось тыя падзеі, якія звязаны з выбарчай кампаніяй 2020 года, і якія перайшлі на 2021 год, іх можна назваць толькі Чарнобылем прававым. Бо у Беларусі склалася прававое бязмежжа, адбываюцца арышты, затрыманні, суды над удзельнікамі тых падзеяў. І ніяк інакш, як прававы Чарнобыль, тыя падзеі назваць, бо гэтыя падзеі назваць немагчыма. Спадар Рыгор, слухаю вас, і прыгадваецца, як у 2008 годзе адзін з чарнобыльскіх шляхоў, якім я ўдзельнічаў, таксама ў Менску, у мяне тады быў плакат «Ад лукі і радыяцыі памірае наша нацыя». Хацеў так падсумаваць нашу размову. Дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову. Рыгор Кастусёў, старшыня партыі БНФ, а таксама адзін з заяўнікоў сёлетняга чарнобыльскага шляху, быў з намі на відэасувязі. Дзякуй вам, да сустрэчы. Да сустрэчы. Дзякуй вялікі. Варта, напэўна, згадаць ўсё ж такі пра палітзняволеных, бо 352 асобы прызналі палітзняволенымі, і яшчэ 522 знаходзяцца цяпер па палітычных матывах у турмах. Сярод іх і палітык Мікалай Статкевіч, яго затрымалі яшчэ да выбараў. Падчас выбарчай кампаніі ён напісаў ліст да сваёй жонкі, у якім распавёў акалічнасці сваёй справы. Прынамсі, там будуць яшчэ апроч яго слухаць справу Сергея Ціхановскага, Артёма Сакава, Дмітрыя Папова, Владзіміра Цыганова і Ігора Лосіка. Яны ўсе праходзяць па гэтай самай справе. Артыкул 293, частка першая, гэта арганізацыя масавых беспарадкаў. Таксама на ўсіх фігурантаў, апроч Мікалая Статкевіча, ёсць яшчэ дадатковы артыкул крымінальнага кодекса, і пра ўсё гэта падрабязней распавядзе жонка Мікалая Статкевіча. Уже цяпер вашай увазе.
Миколай будут судить у группе 6 человек, среди таких Тихановский, Лосик, Цыганович, Сакаў и Попов. І ўсіх іх абвінавачваюць найперш у арганізацыі масавых беспарадкаў, акрамя таго, у іншых фігурантаў справы ёсць яшчэ нейкія іншыя дадатковыя, з дазволу сказаць, артыкулы. Нашы доблесныя пінкертоны умудрыліся напісаць аж 110 томов крымінальнай справы. Хацела б я это пабачыць і хацела б я зразумець логіку. Сутнасць злачынства, закавычана это, апісана ў абвінавачванні, надзвычай шматслоўна і заблытана. Але коротко яго можна апісаць так. Нашы крытычныя да ўлады выказванні ў інтэрнэце выклікалі рост пратэстных настрояў і прывялі да збора неарганізаванай масы людзей, это таксама закавычана, якая здзейсніла масавыя беспарадкі. Безумоўна, таксама. Значыць, мы арганізатары гэтых беспарадкаў. Логіка са смайлікам. У мяне склалася ўражанне, што нават самі аўтары гэтага шэдэўра юрыспрудэнцыі яшчэ не асэнсавалі зробленага імі каласальнага прарыву ў развіцці юрыдычнай практыкі. Тут жа такія перспектывы адкрываюцца, што аж дыханне сцінае. Цяпер жа можна ўсіх, хто апошнія 15 гадоў тэрмін даўнасці па асабліва цяжкім злачынствам, крытыкаваў уладу, абвінаваціць у арганізацыі масавых беспарадкаў. Праўда, на ўсіх такіх злачынцаў месца ў калоніях не хопіць. Вельмі спадзяюся, што все это хутка скончыцца. І ўсе годныя людзі будуць на волі. Но ўжо цяпер падрабязней пра сітуацыю з правамі чалавека мы абмяркуем з праваабаронцам Паўлам Сапелкам, які цяпер з намі на сувязі. Вітаем вас, Петра Павел. І найперш хацелася б запытаць, быў прыняты, апублікаваны законапраект аб супрацьдзеянні экстрэмізму, паводле яго вельмі шмат зменаў, і вось таксама будзе ён закранаць прафесійныя саюзы, міжнародныя грамадскія аб'яднанні. Навошта цяпер у экстрэмізме, якім чынам цяпер будуць абвінавачваць таксама аб'яднанні, не толькі асобных людзей? Я бы вообще хотел сакцентировать внимание на то, что эти изменения, они в целом носят такой реакционный характер, потому что расширяется сфера квалификации как экстремизма, тех или иных действий, тех или иных отношений в обществе. И у тех, кто будет признан экстремистом, то ли это будет человек, то ли это будет организация, будут определенные последствия. Что касается людей, то они будут внесены в соответствующий список. И я хочу с сожалением сказать, что, очевидно, все эти люди, которые вот сейчас были осуждены по делам, связанным с протестами, с высказыванием своего мнения после выборов президента, они, очевидно, попадут в эти списки экстремистов. И то же самое касается организаций, объединений. Во-первых, будет, очевидно, работать уголовная ответственность за участие в таких объединениях, зарегистрированных и незарегистрированных. А во-вторых, есть определенные меры по быстрому и эффективному, я бы так сказал, прекращению их деятельности, этих организаций. Спадар Павел, ці вось калі адкінуцца разважанне і сказаць наўпрост, ці можам мы сказаць, што улады, лукашысты папросту падводзяць прававую базу пад дзяржаўны тэрор, які яны распачалі супраць беларускіх грамадзянаў? Пожалуй, лучше всего об этом сказал накануне буквально министр иностранных дел и высказался о том, что в Беларуси не будет гражданского общества. Пожалуй, это самое удачное определение перспективы того, что нас ожидает. У пачатку 2020 года Лукашенко сустракаўся з прадстаўнікамі Паўночнай Карэі. Я запомніў тады яго фразу пра тое, што ў нас недаравальна малая ступень супрацоўніцтва з Паўночнай Карэяй. І вось калі пераносіць на сённяшнія рэаліі, ці можна сказаць, што у тым сэнсе, у якім ведаюць Паўночную Карэю ў свеце, супрацоўніцтва якраз і развілося і развіваецца далей? Это интересная
Интересная идея, конечно, но я предполагаю, что это несколько разная природа у нашей судьбы и у судьбы Северной Кореи. Северная Корея — это уже достаточно понятная и, к сожалению, очевидно, неизменная в ближайшее время ситуация. Я думаю, что нас все-таки ожидает куда более оптимистический исход, куда более оптимистический финал. Я б хацела больш канкрэтнае яшчэ пытанне задаць, бо пад экстрэмізмам могуць таксама расцэньвацца публічныя заклікі да нейкіх сходаў, шэсцяў, пікетаў. Як гэта адаб'ецца агулам на пратэстах? Ці азначае, што фактычна могуць увогуле забараніць такім чынам збірацца людзям? Ну, мы понимаем прекрасно, что вот весь этот пакет законодательных инициатив, весь этот пакет изменений в закон, то ли это вопросы каких-то силовых структур, изменения там в закон об органах внутренних дел, о внутренних войсках, о органах госбезопасности, то ли это изменение в закон о противодействии экстремизму, то ли это новый закон о недопущении реабилитации нацизма. Они все имеют, очевидно, одну и ту же цель – это максимальное подавление протестной активности белорусов и максимальное ограничение и без того достаточно ограниченных прав по участию в мирных собраниях, по выражению своего мнения мирным путем. Спадар Павел, апошняе хацеў пытанне у вас удакладніць і звязаць вось там, што я згадваў пра Паўночную Карею і вось і сітуацыю сённяшнюю Беларусі. Паглядзіце, і ваш аптымізм пра тое, што все-таки у нас будзе больш аптымістычна. Паслухайце, ну, у Беларусі зараз паводле вось лічбаў самыя жорсткія рэпрэсіі за 40 гадоў нагул у Еўропе. Хаця і многія казалі, што такога не можа быць у цэнтры Еўропы, ды што вы ніколі, все-таки гэта не Паўночная Карея, гэта тут, пад бокам. Ніколі такога быць не можа, плюс 21 стагоддзе. Аднак бачым все-таки, што гэта ёсць. І все-таки ваш аптымізм на чым грунтуецца? Ці можна сказаць, што на тым, што в прынцыпе, што яны прымаюць законы, што не прымаюць, яны ж все роўна душаць беларусаў, і нічога ім і дагэтуль не перашкаджала чыніць усе гэтыя рэпрэсіі, увесь гэты гвалт, а людзі не скараліся і не збіраюцца пад прымусам зноўку любіць Лукашэнку. Ці на гэтым ваш аптымізм альбо на чымсьці іншым? Ну, мой оптимизм вообще основан на том, что еще практически, тот самый пример Северная Корея, а так в основном все диктаторские режимы ожидал один конец – падения. И я был свидетелем падения, наверное, самого одиозного диктаторского режима – это Советского Союза. И это случилось. И я думаю, что демократические процессы, они не могут остановиться. И в Беларуси в том числе. Ну што ж, Я, можа быць, яшчэ апошняе задам пытанне, бо АБСЕ таксама заяўляла пра тое, што хоча стварыць місію па назіранню за працай беларускіх судоў. Вось як вы думаеце, наколькі гэта рэальны шанец, наколькі гэта наколькі місія ўвогуле зможа працаваць у Беларусі, і наколькі гэта дапаможа змяніць сітуацыю, вярнуць суды ў прававое поле? Як ацэньваеце? Ну, в целом надо понимать, что любые мероприятия в рамках межгосударственного сотрудничества или международного сотрудничества, они базируются в первую очередь на добровольном участии в этом государства, в частности, Беларуси. И если Беларусь, проще говоря, пустит сюда эти наблюдательные миссии, то очевидно, будут какие-то положительные изменения, хотя бы для того, чтобы показать этим наблюдательным миссиям какую-то положительную динамику или разубедить их в каких-то предрассудках, если об этом
думают белорусские власти. Но я боюсь, что, к сожалению, эти миссии не попадут в Беларусь, и вряд ли произойдет сотрудничество Беларуси и ОБСЕ в этом направлении. Спадар Павел, дзякуй вялікі вам за размову, таксама за ваш аптымізм, які я цалкам падзяляю. Абрынуўся і Савецкі Саюз, ну а лукашызм дакладна таксама абрынецца рана ці позна. Дзякуй вялікі вам за размову. Павел Сапелка, праваабаронца праваабарончага цэнтру «Вясна», быў з намі на відэасувязі. Ну, гаспадарства, працягнем эфір. Я хацеў звярнуцца да нашага стрым-чату. Там такое ідзе нават невялічкае, я б сказаў, супрацьстаянне часткі удзельнікаў чату і Арцёма Круглікава. А я хацеў бы вось якраз пахваліць яго за выдатнае назіранне. Скажу откровенно, меня удивило то, что на День воли никто не вышел. А знаете почему? Потому что люди предпочли борьбе за свободу концерты группы «Руки вверх» и еще какие-то. Это стыд и позор. Это вельми цікавая и вельми важная заувага, потому что нават чисто математично, коли взять, ну, глядите, ну, до миллиону, кажут, людей вышли на протесты. Большасць беларусаў прагаласавалі супраць Лукашэнкі, аднак большасць беларусаў не выйшла на пратэсты. І пра гэта таксама трэба памятаць. Велізарная частка нашых суайчыннікаў па нейкіх сваіх прычынах не выходзіць і далёка не заўсёды, таму што гэта, напрыклад, ад'яўленыя такія лукашысты альбо людзі апатычныя абсалютна. Тут у нас у стрым-чаце згадвалі пра тое, што па 200 рублёў заробкі у зімку у вёсках. Яны бываюць, гаспадарства, яшчэ меншыя. Памятаеце, апошнімі днямі прагучала інфармацыя, потым было абвяржэнне ад чыноўніка пра тое, што на Віцебшчыне заробкі збіраліся выдаваць гноем. І гэта таксама рэальная Беларусь. Гэта таксама людзі, нашыя суайчыннікі, якія выжываюць сёння. І ў іх пытанні стаяць іншага характару. Што есці сёння мне, што есці сёння маім дзецям, а не пытанні свабоды слова і свабоды там сходаў, выбараў і так далей. Канешне ж, за гэтых людзей таксама трэба змагацца, каб яны вось з гэтага стану паўжывёльнага сталі таксама грамадзянамі, людзьмі з вялікай літарай. Вось пра гэта ўсё нашае супрацьстаянне. Но пакуль жа пакрысе выходзяць людзі, у тым ліку, якія патрапілі ў турмы, калі выйшлі 25 сакавіка на акцыі, на шэсце, якія былі не так заўважныя, так, прынамсі, візуальна ў краіне, людзі проста шпацыравалі. І тыя, хто выходзяць, сцвярджаюць пра катаванні, якія зноў аднаўляюцца ў турмах. У прыватнасці гэта катаванне хлоркай, не толькі перапоўненыя камеры, але і катаванне хлоркай. МУС адказаў, што гэтак яны дэзінфікуюць камеры ад каранавіруса. Да. Але мы ведаем таксама пра іншыя гісторыі. Старшыня БСДП «Грамада» Ігор Барысаў распавёў, як гэта дыхаць у камеры поўнай хлоркі. Раней палітвязень Михаил Жамчужны таксама распавядаў пра катаванне хлоркай, і Мікалай Казлоў у інтэрв'ю радыё «Свабода» таксама падрабязней распавёў пра ўсе гэтыя інцыдэнты. Уласна, гісторыі тых людзей, якія прайшлі праз невыносныя умовы ў хлараваных камерах, цяпер вашай увазе. Зранку под выглядом дезинфекции отчиняются двери, выводят людей на так званый продол, ставят до стенки, пасля берут ведро, якое з водой, кидают туды великую концентрацию хлорки и просто выливают ее на подлогу. И у тебя есть вельми мало часу, как это хутенько все собрать. Причем яны апошні дзень, калі я там быў, яны забралі вядро, сказалі, што гэта не паложана. І ты ў гэты момант мусіш пазбаўляцца ад вялікай канцэнтрацыі хлоркі, выціраючы ўсё гэта анучамі. Але гэта ўсё роўна не дапамагае, таму што прыкладна хлорка трымаецца гадзін да 4 до 5 вечара. Прыкладна ў абед ужо ва ўсіх пачынаюць балець галовы. Вось там у камеры, у якой я знаходзіўся, там было вельмі душна, вокны не адчыняліся. Люк, які называюць кармушкай, ён таксама не адчыняўся там пад выглядам таго, што не паложана. І ты фактычна знаходзішся ў двухмясцовай камеры, дзе 10 чалавек, дзе празмерная канцэнтрацыя хлоркі, і ты задыхаешся.
Сядзеў таксама з хлопцамі, якія знаходзіліся разам у камеры з Мікалаем Казловым. У іх было ўсё яшчэ больш жорстка, таму што яны былі ў карцеры памерам 2/3. Там спачатку іх было 6 чалавек, потым ім падсунулі бомжа. Спаць, натуральна, на бетоннай падлозе там было немагчыма, і ім дадатак вылілі 2 вядры з хлоркай. І атрымліваецца, што як мінімум 2 хлопцаў, з якімі я бачыўся, яны мелі выразныя апёкі. То бок у іх тут у раёне слізістай абалонкі каля вачэй ўсё было апухшае, і скардзіліся на тое, што вельмі складана глядзець, таму што вочы баляць, як пелена стаіць, і яны нічога не робяць. Я проста нагадаю, што ў час Першай сусветнай вайны першай атрутныя газы, рэчывы, якімі выкарыстоўваліся, гэта быў іпрыт на базе хлора. Таму гэта ўсё сапраўды вельмі небяспечна, але я мяркую, што яны выкарыстовуюць тую канцэнтрацыю, ад якой ты не памрэш, але будзеш мець велізарныя пакуты і невядомыя наступствы са здароўем. Это традиционный метод подавления воли осужденных, особенно те, которые занимаются критикой администрации, и теперь критикой власти. Я сталкивался с таким. Бывали довольно жестокие такие случаи, когда хлоркой засыпали пол, туда ведро воды, и приходилось ложиться даже на землю, потому что дышать практически было невозможно. Хлорка вообще запрещена как дезинфицирующее вещество, но тем не менее в местах лишения свободы ей не брезгуют. Потому что задача стоит такая, чтобы осужденный до следующего срока не доживал. Ну што ж, ад палітзнявольных перайдзем да не менш важнай тэмы сённяшняга дня. Цэнтральны гэта 10-я гадавіна тэракту ў менскім метро. Сёння людзі нясуць да манументу ахвярам кветкі, і за падзеямі сочыць наша карэспандэнтка Марыя Дакуцька. Вітаем цябе. Распавядзі, калі ласка, пра сітуацыю, ці шмат людзей, ці шмат кветак, што ўзгадваюць людзі, што кажуць сёння? На гэтую гадзіну людзі ёсць каля самага галоўнага помніка, які быў усталяваны на станцыі метро Кастрычніцкая ў першую гадавіну трагедыі ў 12-м годзе. Але не сказаць, што людзей вельмі шмат. Людзі выходзяць з пераходаў з кветкамі, ускладаюць, хтосьці застаецца яшчэ пастаяць, узгадаць ахвяраў тых страшных падзей. Але ў большасці сваёй людзі не затрымліваюцца, сыходзяць. І варта сказаць, што кветак шмат. Прыносяць кветкі, прыносяць змічы. Для людзей гэта трагедыя, страшная трагедыя у беларускай гісторыі. Яна у памяці. Вось праз 10 год бачна, што людзі ўсё ж пра яе памятаюць. Марыля, звычайна помнік ахвярам трагедыі ў гэты дзень ахоўваюць міліцыянты. Ці сёння ты бачыш нейкіх працаўнікоў сілавых структураў, магчыма, у цывільным? Так, на самой справе плошчу Кастрычніцкую ахоўваюць па перыметру людзі ў форме, а таксама ў штатскай вопратцы, але іх насамрэч не так шмат. Ходзяць патрульныя ў саміх пераходах, каля помніка стаяць 2 дзяўчынкі, я так разумею, гэта супрацоўніцы самого метрапалітэну, і каля іх таксама знаходзяцца міліцыянты. Але сказаць, што тут назіраецца нейкае скапленне бусікаў, альбо аўтазакаў, альбо вельмі шмат людзей, сілавікоў менавіта, праваахоўных органаў, то не, так не назіраецца іх. Якія настроі ў асяроддзі? Магчыма, я не кажу пра самое месца манумента, але сёння, напэўна, людзі ўзгадваюць. Грамадства ўзгадвае гэтую падзею. Што сёння кажуць? Таксама выйшаў фільм, прысвечаны тэлефонным размовам асобаў, якія расследавалі гэтае злачынства. Можа быць, ёсць ужо рэакцыя на гэта нейкая ў грамадстве? Такой рэакцыі менавіта на гэты фільм я пакуль уласна сама не бачыла,
Але адназначна людзі ўзгадваюць. Яны ўзгадваюць, што яны рабілі ў той дзень, дзе яны былі, як яны даведаліся пра гэтыя падзеі, свае першыя такія эмацыйныя рэакцыі на гэта. Таксама людзі ўзгадваюць пра тое, як вялося расследаванне, як яны памятаюць і судовыя паседжанні, і таксама вось тыя факты, якія падаваліся па гэтай справе. Людзі, як бы, вось, яны стараюцца падзяліцца сваімі эмоцыямі, падзяліцца сваімі такой, можна сказаць, узнавіць гэту культуру памяці пра той выбух, пра той тэракт. Але варта сказаць, што ўсе задаюцца, як бы, практычна ўсе людзі задаюцца адным пытаннем: ці сапраўды пакараныя тыя, хто быў вінаваты? Ці сапраўды ўсё так было адкрыта і дасканала зроблена ў тым расследаванні? Як бачым, расследаванне сапраўды было праведзена даволі хутка, і судовае рашэнне было вынесена таксама даволі хутка, таму хіба ў грамадства і засталіся гэтыя пытанні. Дзякую вялікія. Марыля Дакуцька працавала сёння на месцы памяці ахвярам тэракта ў менскім метро. Я толькі прыгадаю адзін момант, што там вельмі цікава наконт таго, як хутка расследавалі. Па матэрыялах справы там ледзьве не з 2005 года Кавалёў, Канавалаў там зрывалі паўсюль все, што толькі маглі, на іх все панавешвалі, і тады не маглі знайсці іх, а вось тут, як толькі выбухнула, іх літаральна на наступны дзень затрымалі. І вось такая вельмі дзіўная абсалютна хуткасць, столькі гадоў не маглі, пры тым, што хлопцам тады зусім было, яны, атрымліваецца, зусім непаўнагадовыя былі, а вадзілі за нос нібыта ўсю праваахоўную сістэму. Вельмі шмат пытанняў застаецца да гэтага следства. І абавязкова абмяркуем падрабязней гэту падзею ў нашым эфіры. Так, а я хацеў адрэагаваць, вось тут у нас ёсць невялічкая дыскусія, можна сказаць, у стрым-чаце. Вось якраз тут Елена Золатова удакладняе, ці заработок сапраўды выдаюць гноем на Віцебшчыне. Была такая інфармацыя, праходзіла ў медыях. Потым яе абверг чыноўнік, які адказны за гэты калгас, дзе нібыта выдавалі гноем, і такая неназваная працаўніца Крысціна. Хаця, калі адматаць на 2 гады публікацыі на тым жа Тутбаі, можна знайсці іншую публікацыю пра тое, як зноўку ж на Віцебшчыне людзям не плацілі па некалькі месяцаў заробкі, і даведзеныя да адчаю гэтай калгаснікі, яны прасілі ў кіраўніцтва даць ім хаця б гною гэта, каб самастойна паехаць прадаць яго ў вёсцы, каб зноўку зарабіць свае ўжо заробленыя грошы. Вось такая сітуацыя, гэта не сёння і не ўчора усплыла ў Беларусі, на жаль. І вось я проста ў працяг, тут і размовы наконт таго, як вельмі лёгка ў нас цэніцца чалавечае жыццё ў сувязі з гэтым тэрактам, і ў сувязі з бяспраўным абсалютна становішчам людзей у рэгіёнах. Тут наконт таго, называць, не называць беларусаў статкам, канешне, не называць. І тут звяртаюць увагу, што сам вядучы сказаў пра жывёльны стан, дык лукашысты намагаюцца здэградаваць беларусаў да такого напаўжывёльнага стану, калі вось гэта маўклівае, бяспраўнае быдла будзе, якім вельмі лёгка кіраваць. Але пры гэтым я ніколі не казаў і заклікаю вас не называць самых сябе нейкім быдлам, нейкімі вось такімі словамі. Больш самапавагі. Гэта тое, што у вас, у нас усіх спрабуюць забраць лукашысты, спадарства. На гаспадарства у нас на сувязі журналіст Ігор Ілляш. Паразмаўляем з ім пра Кацярыну Андрэеву, Дар'ю Чульцову, якія цяпер адбываюць 2 гады за сваю прафесійную дзейнасць у турме. Дзяўчыны таксама нядаўна атрымалі прэмію імя Алеся Ліпая. Пра ўсё гэта абмяркуем ужо ў бліжэйшыя хвіліны. Вітаем цябе, Ігор. Вітаю, калегі. Найперш хацелася б паразмаўляць, напэўна, пра асобы статус, які атрымалі Каця і Даша, нібыта схільныя да экстрэмізму і іншых дэструктыўных дзеянняў. Як гэта адбываецца цяпер на побыце дзяўчат? Ці ведаеш ты штосьці падрабязней? З таго, што вядома на дадзены момант, істотна на становішча дзяўчат гэты прафілактычны ўлік не паўплываў. То бок абмяжоўваецца ўсё пераважна гэтымі фармальнасцямі, то бок карычневая картка на дзвярах камеры, адмысловае месца ў камеры, дзе мусіць яны знаходзіцца, калі заходзіць наглядчык.
Ну і прафілактычныя размовы яны мусяць быць, але наколькі я ведаю, яшчэ не было ні ў Каці, ні ў Дашы такіх прафілактычных размоваў. То бок пока мы не маем сведчанняў, што на іх наказваюцца ў сувязі з гэтым прафілактычным улікам нейкі такі мэтанакіраваны персанальны ціск. То бок гэта хутчэй выглядае пакуль як ціск псіхалагічны, так што вось яны пад асобым асаблівым нейкім статусам. Менавіта так, як такі патэнцыйны рычаг для ціску ў далейшым, як псіхалагічны ціск цяпер. Таксама прыемная навіна прэмія Алеся Ліпа, якую атрымалі дзяўчыны. Распавядзі, калі ласка, якое значэнне для цябе асабіста азначае гэтая прэмія, што яе атрымала твая жонка, журналістка? Я ведаю, што для Кацярыны гэта вельмі важна. Вельмі важна прызнанне калегаў, вельмі важна, што яе працу, яе шлях у журналістыкі адзначаюць такім чынам, і гэта тое, што дапамагае ёй трымацца ў турме. Я думаю, што гэта таксама ўспрымае гэтую сітуацыю і Даша Чульцова. Безумоўна, для дзяўчат гэта вельмі важна. Тое, што пра іх памятаюць у тым ліку калегі і высока адзначаюць, высокую ацэнку даюць ёй іх працы. Еще такое питание. Боже, я сам себе чую. Спадарство техники. Отключите меня, я не могу говорить. Игорь, ты чуешь? Боже, я не могу говорить. Так, чую. У нас технічні замінки. Я вибачаюся, Ігор. Я хотів задати питання, але сам себе перепиняю. І наступний раз ще поговоримо. Я передам слово Юлі. Я не можу говорити. Ну, на жаль, за технічних складанасцяў, Ігор, напэўна, перанесем нашу размову на іншы раз. Дякуем вялікі табе. І перайдзем пакрысе да іншых тэмаў. А пакуль што дамо эцюду, якую мы падрыхтавалі для нашых каляжанак Каці і Дашы. А пакуль гэта эцюда будзе, я папрашу тэхніка ўсё-таки адключыць мяне з майго вуха. Я не магу гаварыць. Час ад часу мы былі вымушаныя класціся на падлогу, бо сюды свяцілі сваім святлом, нейкім пражэктарам і запускалі неаднаразова дрон. Правда. Дякую вялікі за ваш каментар. Вось такая смелая женщина. Очень любим. Спасибо вам огромное. Я только о вас с лучшей подругой говорила по телефону. Спасибо вам за то, что... Дякую вялікі. Я себе сказала, что я буду трымацца. Я вытрымаю. Дзеля маёй працы гэта таго заслугоўвае. Калі ў адной частцы вёскі ляжыць асфальт, то тут застацца ў сухім абутку не атрымаецца. Калі прыйшла ў Мінск, яна просто вырашыла, а я хочу паспрабаваць там здымаць нешта. І натуральна ў яе ўсё добра атрымоўвалася, бо я ведаю з таго, як яе калегі, каліжанкі адзываюцца яе працы. Ну і спадарства, вяртаемся да тэмы тэракта ў менскім метро. З нагоды падзеі у Ютьюбе быў анансаваны фільм былога супрацоўніка спецпадраздзялення «Алмаз» Ігора Макара. І, уласна, фрагмент з тэлефоннымі размовамі цяпер вашай увазе. Воронка, вот это вот,
вот у меня лично вызвало очень много, вернее, немного, а вызвало один вопрос. Сумку он поставил туда, куда ему сказали поставить, да? А рванул это совершенно другое. И рвануло не в сумке, а внутри, под вот полом находилось. Было очень похоже, что ему сказали, что делать, он это сделал, но не думал, что могут быть такие последствия. То есть это наводит на мысль, что он нес какой-то муляж для проверки, там, грубо говоря, там, тем безопасности, реагирования там служб каких-то там и так далее. Ну, типа, участвовал в учениях, случилось, кровавый теракт. Или они ему пообещали, что смертной казни не будет, дадут там какую-нибудь там 20-ку, а мы потом тебя там вытащим там, ну, как-нибудь там, ну, так. Или же, что более похоже, что ему сказали, что будет смертная казнь, потому что за такое 20 не отделаешься. Ну ты типа не бойся, мы там сделаем вид, что расстреляли, а тебя там по другими документами куда-то выпустим. Ну, абмяркуем фільм з былым супрацоўнікам спецпадраздзялення «Алмаз» Ігорам Макарам, які цяпер ужо з намі на відэасувязі. Вітаем. Здравствуйте, уважаемые коллеги, здравствуйте, белорусы. Спадару Ігор, якая падстава сталася, каб менавіта цяпер гэты фільм з'явіўся, апроч вось 10-й гадавіны? Когда я делал свое выступление и обращение к Александру Лукашенко, я ему пообещал, что 11 апреля я напомню ему об этом. Поэтому мы создали данный фильм. Его создавали мои коллеги из «Радио 97». Я туда приложил диктофонную запись, которую я сделал со своим другом Вячеславом Сидоракиным, когда он мне рассказывал о этом всем наболевшем. Мы очень часто с ним общались, он мне рассказывал много нюансов, то, что вошло вот в основу данного фильма. И самое главное, вот ту запись, которую я сейчас услышал, которую вы поставили, я бы хотел просто пояснить то, что данное устройство было заложено в тумбу, на которой сидела женщина, и после взрыва женщину подбросило очень сильно вверх, и ее разорвало на 2 части. И вторая часть — это вниз, когда ушла сама взрывная волна. Там покорежило полностью пол и согнуло арматуру вниз. Поэтому это взрывное устройство было ровно посередине в тумбе. Оно туда было вмонтировано. Поэтому хотел сказать так, что это уже планировалось, это запланированное преступление. Это терроризм. Точно так же, как имеет место государственный терроризм, который совершал и совершает режим Лукашенко. Ну, основу фільму складає так. Гэта дыктафонная запись з падпалкоўнікам Вячеславам Сидоракиным, які быў кіраўніком піратэхнічнай службы. І цяпер, як сцвярджалася ў гэтым фільме, ён знаходзіцца таксама пад следствам у СІЗА. Чаму? Паводле якой афіцыйнай справы і чаму насамрэч, на вашу думку, яго маглі яшчэ прыцягнуць пад следства? Вячеслава Сидоракина, так же, как и Юрия Горкача, действующего сотрудника Комитета госбезопасности, задержали по надуманным преступлениям. Им до сих пор еще не вменяется никакое преступление, даже нет акта о их задержании. И режим Лукашенко тем самым хотел просто избавиться и хочет избавиться от явных свидетелей, которые являются одним из самых принципиальных свидетелей его кровавых преступлений, злостного вот этого данного режима. Вячеслав Сидоракин имеет очень много информации, которую я еще не опубликовал, и я планирую это все сделать, потому что для меня очень важно, чтобы данным людям сохранили жизнь, потому что, повторюсь, это является одним из самых важных свидетелей преступлений режима Лукашенко. Як думаеце, чаму так доўга рэжым Лукашэнкі гэтага сведку пакідаў на свабодзе? Ведь менавіта тэлефонная размова адбылася, так? Нават звычайныя людзі часамі баяцца цяпер размаўляць пра нейкія сур'ёзныя рэчы праз тэлефон. Ён не пабаяўся гэта распавесці вам. Режим Лукашенко, я просто повторюсь, что он не вечный, и я надеюсь, что мы создадим сейчас ему очень много и серьезных проблем. С Вячеславом я разговаривал тогда, когда он находился в Москве, и он уже планировал уехать в одну из стран Евросоюза. Но, к огромному сожалению, я до сих пор не могу понять, почему и чем Вячеслав
значит, сам, собственно, и руководствовался, да, и он уехал в Минск. И, к огромному сожалению, он был задержан комитетом. Поэтому человек, который был задержан и который имеет такой объем достаточно громадных преступлений режима, он для режима токсичен. Поэтому режим Лукашенко будет избавляться от таких людей. Через 4 дня, когда был задержан Вячеслав, сразу же задержали и Юрия Горкача. Он тоже является очень-очень серьезным свидетелем преступлений Лукашенко. И я также планировал, чтобы он уехал в одну из стран Евросоюза. Меня просто сдержало то, что у него 2 маленьких детей. Поэтому были некоторые проблемы. Уже адзначалі, што ўлады распавядалі пра тое, што даўно, ледзь не з 2005 года сачылі за Канавалавым і Кавалёвым, як за людзьмі, якія ладзяць ці плануюць гэтыя выбухі, але чаму іх не затрымлівалі, а затрымалі, уласна, вось пасля тэракту ў Менскім метро? Об этом очень хорошо сказал мой близкий друг Олег Алкаев. Комитет госбезопасности и другие органы, они обязаны предотвращать преступления, а не задерживать людей после их совершения. Поэтому здесь налицо было видно, что якобы Ковалеву и Коновалову ставились какие-то задачи. Может быть, действительно просто им сказали проверить службу метрополитена, чтобы провести какую-то сумму, то есть как они среагируют. Могло быть что угодно. Но преступление данное совершил режим Лукашенко. И только лишь потому, что у него тогда были огромные мотивы. У Ковалева и Коновалова мотивов не было. Об этом очень хорошо говорил Павел Шеремет в своем фильме. Я тоже об этом уже говорил. Поэтому налицо то, что есть. І ми, власне, маємо каментар одної маці з асуджених і расстраляных. Давайте зірнем тое, што яна распавядае пра гэтую падзею, пра гэтую трагедыю і пра суд. Для меня это, конечно, трагедия. Это неожиданность, это страх, это и ужас. Все, что потом случилось. Черный день в моей жизни, когда этот день разделил мою жизнь на до и после. Я надеюсь, что когда сменится все, и я думаю, что наше дело возобновят, потому что там все сфабриковано властями. Я думаю, что будет надежда и возможность провести новое расследование и доказать невиновность ребят. Пока это нам не дают такой возможности. Я жду перемен, я жду, когда все это, когда и Лукашенко уйдет, когда наконец придут нормальные люди, нормальные руководители. Да, будет тяжело, но это надо пройти. У фільме сцвярджалася, што маладзёнаў хутчэй за ўсё аднаго з іх накіравалі, і вы казалі, што накіравалі штосьці магчыма спраўдзіць, магчыма выканаць нейкую ролю. А чаму улады маглі іх і якім чынам іх маглі падчапіць на такі кручок, прымусіць выконваць свае патрабаванні, дзеянні? Як гэта адбываецца ўвогуле? Это все происходит по работе Комитета госбезопасности по поводу склонения людей к сотрудничеству с органами и становиться тем самым агентом. Потому что под условием того, что будут найдены какие-то там оружия и боеприпасы, будет совершено какое-то преступление, либо преступление совершено другим лицом, а это преступление вешают на тебя и заставляет просто выполнять какие-то преступные приказы, причем методом того, что за это тебе ничего не будет. Я уверен, что с Ковалевым и Коновалом было то же самое. Они были в разработке с 2005, 2006, 2008 года, когда были взрывы в Витебске, на Стелле. Я думаю, что там просто это все собрали. И так как Вячеслав говорит, что дела постоянно менялись, в итоге все подкорректировалось под одно дело, под взрыв в Минском метрополитене 2011 года. И тем самым быстро вынесли приговор, и за 3,5 месяца данных людей расстреляли, перевели меру приговора в исполнение. Это даже, по мнению Олега Алкаева, очень быстро. В его практике за все время работы такого не было никогда в жизни. Поэтому здесь тоже налицо то, что, чтобы скрыть все улики преступления, делалось именно таким образом.
Вячеслав Сидоракін таксама яшчэ сцвярджаў, што, магчыма, хлопцам паабяцалі ці аднаму з іх, што ўсё ж такі не расстраляюць, а выпусцяць. Вось на вашу думку, але ён казаў, што выконваюць прысуду зусім іншыя людзі, якія проста не пойдуць на такое злачынства службовае. Але калі нават адкінуць тое, што выканальнікі іншыя, а тыя, хто абяцалі жыццё, магчыма, гэта вышэйшыя службовыя асобы, калі нават так уявіць, то ці мог бы рэжым пакінуць вось тых самых сведкаў падзеяў, тэрактаў у метро жывымі? Ці можна было на гэта спадзявацца? Понимаете, здесь есть одна такая очень серьезная закономерность, потому что, когда я создавал данный фильм, мы очень много разговаривали с Олегом Алкаевым. И вырисовывается одна такая закономерность, над которой мы сейчас очень-очень плотно работаем. Везде появляется взрывчатое вещество. Везде есть ВСУ. Везде есть оружие. И, как ни странно, есть даже договоренности с задержанными и с заключенными. Это точно так же, как с моментом по поводу Игнатовича. Это сотрудник «Алмаза», с которым я также вместе работал, который совершал злостные преступления и который путем договоренности с министром внутренних дел Владимиром Наумовым взял на себя убийство Завадского. И с него сняли, он совершил 9 преступлений злостных, с него сняли 8 преступлений, 7, и повесили 2, и просто оставили ему жизнь. Ему просто пообещали, и он поэтому молчит. Он на сегодняшний день осужден к пожизненному заключению. Я уверен, что точно так же с Ковалем и Коловановым тоже договорились, но они даже сами не знали, что им в один просто день их вызовут, зачитают то, что им было отказано в помиловании, и быстро расстреляют. Поэтому я уверен, что режим так поступил, и просто повторюсь то, что я говорил раньше. Режим Лукашенко беспощаден. Режим Лукашенко держится только на совершенных им преступлениях. В частности, это гостерроризм и терроризм, который был 11 апреля. Поэтому мы просто обязаны положить ему конец и сделать Беларусь свободной и независимой от этого диктата. Але Кавалёў і Канавалаў, на іх павесілі фактычна ўсе выбухі, якія адбыліся ў краіне. Чаму так? Чаму яны фактычна прызналі ўсё? Да, я также в обращении к Зеленскому рассказывал о том, что в Комитете госбезопасности применяется психотропное вещество. У меня есть много этому доказательства. Единственное, что я хочу сделать этому отдельный фильм, потому что люди, которые через это прошли, они также находятся в Беларуси. И, естественно, если это выйдет за рамки какой-то секретности, они также будут посажены в тюрьму или просто пропадут без вести, как это бывает обычно в нашей стране, к огромному сожалению. Поэтому не думаю, что кто-то искал бы какого-то человека, который хотел там взорвать какую-то петарду, может быть, на День независимости, или там какой-то взрыв поставил. Их просто все повесили на Ковалева и Коновалова и сделали это показательным судом. В частности, и успокоили массы белорусские, которые были недовольны режимом. И если вы знаете, то уже там назревал какой-то финансовый коллапс самой республики. Поэтому гнев народа был бы очень очевиден. И Лукашенко поступил таким же образом, как он делал раньше всегда. І галоўнае хіба пытанне, калі ўсё ж такі да гэтага выбуха ў метро датычныя ўлады, навошта гэта было зроблена тады? Просто чтобы успокоить общество, не более чем, и отвлечь людей от каких-то насущных проблем. Это делалось всегда. Я повторюсь, режим Лукашенко беспощаден. Он таким образом делал и делает всегда. Даже на сегодняшний день режим Лукашенко направил всю свою репрессивную машину на подавление любого инакомыслия. Он ломает миллионы судьбам людей. И это очевидно. И я каждый день общаюсь с людьми. Мне даже жуть об этом говорить, что сейчас происходит. Потому что даже звонок по телефону, он преследуется с человеком. Это просто страшно. І на хвіліну зноў перарвемся і дадзім слова тым асобам, якія, уласна, пацярпелі падчас выбуху ў менскім метро. Слова ім. Я ехал от Уручья, от станции метро Уручья, и сел в третий вагон, в торец, там, где скамеечки короткие. Поначалу вагон был полупустой, но наполнился. Уже было 6 час вечера, час пик. Было очень много народа.
стояли в основном люди. А потом, как вот сам момент, я не понял, что это произошло. Никакого страха не было, ничего. То есть выключается одно сознание, включается другое, экстремальное. То есть я вдруг запахло какой-то паленой резиной, и я смотрю, а люди-то все лежат рядом, что были, стояли рядом со мной. И я весь в чужой крови. И я на карачках буквально выполз из искалеченного вагона. Он весь был такой измочаленный, особенно там, где дверь была выбита. Я видел оторванную ногу, запомнил. Было очень много крови, буквально лужи. Моя научная руководительница меня впервые в жизни задержала. Мы с ней занимались моей курсовой работой, и по окончании, в общем-то, всего этого я решила вдруг, несмотря на то, что я жила на площади Победы, а научная руководительница принимала на улице Интернациональной, то есть, в принципе, это не так далеко, я решила, что настало время проехать в метро. Приехал мой поезд, я как-то решила, что, наверное, я подожду другого, не буду спешить. Ну и, в общем-то, это решение для меня оказалось, по сути, роковым. Я почувствовала какой-то резкий, не знаю, даже не хлопок, это было физически, вот даже как боль какая-то. То есть как будто меня резко куда-то вверх, вот такой яркий свет куда-то вверх поднимает, и потом как будто бы я падаю, что-то вроде этого, и так оказалось, что в этот момент меня просто завело за колонну, и это спасло мне жизнь. Я открыла глаза и увидела, что вокруг было очень много огня. Было очень много темного дыма, люди были все в панике. Рядом со мной стоял мужчина, я оглянулась на него, а он просто сидел на полу, и у него были видны просто кости, то есть мяса в ногах не было. Мы посмотрели друг на друга молча, и вот этот взгляд я, наверное, запомню на всю жизнь. Адна справа гэта хуткасць, з якой была нібыта выкрыта гэтае злачынства, а іншае гэта таксама склад выбуховак, так, які выкарыстоўвалі падчас тэракту ў менскім метро і падчас выбухаў ранейшых у Беларусі. Гэтаму у фільме таксама надавалася ўвага. Ці маглі б вы пракаментаваць і параўнаць, чаму адна і тая ж асоба, ну, напэўна, не магла зладзіць усе тэракты ў краіне? Да, то, что мы видим постоянные склады с оружием и с взрывчаткой, я об этом хотел сделать свой репортаж, но я думаю, что я сейчас это скажу в двух словах. В 2011 году, в 2012 году, когда создался 7-й отдел Комитета госбезопасности для убийств оппонентов Лукашенко, в частности, это Олег Алкаев, Павел Шеремет, Андрей Иванович Суздальцев. В 7-м отделе тогда был зам Зайцева господин Тертель, теперешний председатель Комитета госбезопасности. И он руководил тогда больницей Комитета госбезопасности и поликлиникой. Вот в подвале этой поликлиники был полностью склад, где хранилось огромное количество, повторюсь, огромное количество неучтенных взрывчатых веществ, абсолютно разных. И об этом мне неоднократно говорил Вячеслав Сидоракин. Он может более детально и подробно об этом все рассказать, конечно, если он сможет увидеться с какими-то независимыми адвокатами. Поэтому то, что делались взрывы, может быть маленькие, может быть большие, это, естественно, была какая-то работа спецслужб, но Вячеслав говорил, что по поводу метро он сильно сомневается, что это работа Комитета госбезопасности. Поэтому я думаю, что это сделали какие-то другие службы. К огромному сожалению, у Лукашенко таких служб более чем предостаточно, потому что режим создан только для борьбы с собственным народом. І хіба маё апошняе пытанне да вас сёння. З фільма вынікае, што да забойства журналіста Паўла Шеремета таксама маглі быць датычныя беларускія ўлады. Чаму мы можам так сцвярджаць? Я в этом абсолютно уверен, потому что я очень много общался и с тем же Вячеславом Сидоракиным, и еще с другими людьми. Здесь видны
именно позиции белорусских спецслужб. Есть мотив. Из записи, которую я опубликовал Зайцева, председателя Комитета госбезопасности, там очевидно видно, если посмотрит какой-то аналитик или там психолог, он поймет, что когда речь идет об убийствах, которые нужно совершить, у него голос абсолютно спокойный. Когда касается Павла Шеремета непосредственно, он начинает дерзить, он начинает грубо разговаривать, он начинает говорить такие вещи, которые, я уверен, ему Лукашенко об этом сказал, сделать именно так, чтобы не собрали его частей. И поэтому он хотел это все сделать максимально быстро, но, к огромному сожалению, у него это просто не получалось. Но исполнить это нужно было. И, естественно, Шеремет сделал огромную ошибку, что он просто не пользовался своей безопасностью. И Олег Алкаев, он звонил тоже неоднократно, он просто не придавал этому значения. Ну и в Украине, конечно, это было сделать гораздо просто, потому что там на то время был конфликт, там было очень много неучтенного оружия, взрывчаток, боеприпасов. И в частности людей, которые могли это сделать, было найти гораздо просто. Именно режим Лукашенко этим и воспользовался. И я недавно, совсем перед обращением к Зеленскому, передал свои факты. Это видеообращение Вячеслава Сидоракина, в котором он рассказывает, что получал задание на убийство Павла Шеремета, Олега Алкаева, Андрея Ивановича Суздальцева именно от председателя Комитета госбезопасности. И то, что после снятия председателя Комитета госбезопасности Зайцева и назначения Вакульчика данные преступные приказы остались к исполнению. Дзякуем вам вялікі. Мы вымушаныя развітацца. Сёння з намі быў Ігор Макар, былы супрацоўнік падраздзялення «Алмаз». Всего добрага вам. Дзякуем яшчэ раз. Спасибо большое. Живи Беларусь. Живи вечна. Ну, а я хотел от себе еще додать, я зараз сидею и узгадываю те часы, мы тогда вели эфиры на Белсате, и доводилось размовлять с мамой Владислава Ковалева, с подарней Людмилой. И это попросту штосьці жахлівае, ведаеце, спадарства для журналіста, напэўна, няма нічого горша размаўляць з блізкімі сваякамі, да прыкладу, з мамай чалавека, вырачанага на смерць, альбо чалавека, якога расстралялі, па сутнасці таго ж Владислава, я нагадаю матэрыялы справы, па сутнасці толькі за тое, што ён нібыта не данёс на Дмітрия Коновалова, і пры гэтым усе ягоныя паказанні былі выбітыя з яго катаваннямі, пра што Владислав заявіў у часе судовага паседжання, аднак гэта не было прынята да ўвагі. Это, конечно, жахліва, і тут хочется толькі яшчэ раз раздзяліць боль блізкіх сваякоў, таксама упэўненасць мамы Владислава, спадарні Любові Ковалёвай, пра тое, што рано ці позна злачынцы будуць названы і панесуць адказнасць. Ну і спадарства, таксама акцыі памяць адбываюцца не толькі ў Беларусі, у Вільню, сталіцы Літвы, праходзіць акцыя памяці тэракту ў менскім метро. Працуе Ганна Русінова, наша журналістка, якая цяпер з намі на сувязі. Вітаем цябе, Ганна, распавядзі, калі ласка, дзе ты знаходзішся і што адбываецца. Вітаю, шановне спадарства. Дзень памяці ахвяраў тэракту ў менскім метро сёння ўспамінаюць у Вільні. Зараз мы знаходзімся на плошчы Лукішкіс, дзе зараз у гэтыя хвіліны адбываецца флэшмоб, які ладзяць акторы градзенскага драмтэатру. Гэта прамеркавана на ўспаміны падзеяў сведкаў той жудаснай трагедыі, якая адбылася ў Менску. Вось ладзіцца на Лукішках, дзе мы ведаем, таксама быў пакараны смерцю праз павешанне Кастусь Каліноўскі. Зараз мы запытаем арганізатара, чаму вырашылі сёння ўзгадаць гэтую трагічную дату ў нашай гісторыі. Добры дзень. Зараз мы размаўляем з Янай Багінскай, унучкай Ніны Багінскай. Чаму вырашылі зладзіць сённяшні гэты дзень успамінаў? Чаму важна было арганізаваць гэта менавіта на плошчы Лукішкіс? Дело в том, что на Лукишской площади в Вильнюсе для горожан Вильнюса это тоже знаковое место. Тут находится памятник жертвам советской оккупации и геноцида. Поэтому это такое место, где мы часто собираемся, где мы проходим маршами, потому что нам нужно еще помнить, что у Литвы тоже есть история, и она очень схожа с белорусской. А чаму вырашылі ўзгадаць сённяшнюю дату?
Вот чему для Вильни треба так само ее вспоминать? Ну, мы бы сделали, конечно, в Минске и в Беларуси, но мы сейчас находимся в Вильнюсе, и нам нужно помнить о том, что если 10 лет назад власти, они сделали теракт для того, чтобы отвлечь внимание от кризиса, от того, что не хватало продуктов, когда люди бежали снимать деньги, то это может быть еще раз. То есть и готовы ли мы к такому, что власти, которые должны служить нам, они позволяют себе вот такие вот вещи и абсолютно не ценят жизни людей. Это показатель того, какая власть сейчас в Беларуси. Политическое убийство, которое начали с 1996 года, они не забудутся, точно так же, как не забудутся жертвы теракта в метро в 2011 году. Поэтому для нас это очень важно. Так, як ми ведаем, шмат прысутнічае беларусаў на сённяшнім дне памяці тых, хто быў вымушаны пакінуць краіну. Людзі прыйшлі з чырвона-белымі сцягамі. Вось зараз давайте падыдзем да гарадзенскіх актораў, запытаемся пра іхні перформанс. Добрый дзень, чаму вырашылі сёння зрабіць такі перформанс, што ён значыць? Это значит 10 лет со дня того террористического акта, который был совершен 11 апреля 2011 года. И почтить память жертв. И еще раз высказать, что суд у нас нет никакого правосудия, и зло совершается с каждым, сейчас получается с каждым часом, с каждой секундой, его все больше и больше. И нужно что-то с этим делать. Что-то нужно делать, потому что это ужасно. Дякую. Вось акторы гарадзенскага тэатру успомнілі ахвяраў іхняй гісторыі, тых, хто пацярпеў падчас гэтых жудаснага тэракту ў Менскім метро. Запытаемся адной з арганізатараў таксама Наталі Калегавай, якая з'яўляецца таксама мае арганізацыю дапамагае ўсім беларусам, якія вымушаны былі з'ехаць з краіны. Чаму было важна сёння зладзіць згадаць памятную дату для Беларуси? Знаете, я решилась была выступить для того, чтобы рассказать. Я помню свое состояние. Я была, как я сказала, уже совершенно рядом в тот момент, когда произошел взрыв. Мы собирались на концерт с мужем идти. И это изнасилование, которое тогда произошло, изнасилование страны, любимой мне хорошей страны, которой ты готов был, ладно, что пускай она живет в любом режиме, но лишь бы там люди были спокойны. Пускай бедно живут, но лишь бы было спокойно. Впервые это произошло. Знаете, это было начало того изнасилования, которое произошло сейчас в 2020 году. Когда это стало ясно уже всему миру, и однозначно эта вся ситуация проявилась. Для меня этот день всегда является трагедией, потому что для меня этот день впервые показал, что ужас есть в стране, и он живет, и он никуда не приходит. Поэтому, когда было понятно, что есть 10 лет этой тревожной даты, когда можно миру заявить: люди, вы видите, что трагедия, когда ее замалчивают, когда ее пытаются решить какими-то мягкими способами, к сожалению, она выходит еще в большем размере. И теперь в этой стране каждый человек подвержен такому же теракту, какой произошел 10 лет назад. Дякую. Зараз ми ведаємо, у хуткім часі розпочнеться. Ганна, ми вимушені тебе перервати. Ганна, дякую вялікі. Цяпер будзе хвіліна маўчання на акцыі памяці ахвярам трагедыі тэракту ў Менскім метро. Гэта была Ганна Русінава з Вільні. Ну, гаспадарства, як бачым, то трагедыі аб'ядноўваюць беларускі народ, аб'ядноўваюць і ў самой Беларусі, і за яе межамі. Гэта і тэракт у Менскім метро, і, уласна, тыя катаванні, праз якія прайшлі беларусы пасля прэзідэнцкіх выбараў. Вось адзін з каментароў тут Саша Ковган піша пра тое, што мама Захаренка так і не даждалась правды пра сына. Это сапраўды так і было. Спадарня Ульяна Захаренка літаральна кожны дзень яна распавядала пазней журналістам
кожны дзень чакала свайго сына Юрыя Захаранку, экс-міністра ўнутраных справаў, аднаго з забітых, як мяркуецца, рэжымам Лукашэнкі. Гэта ўсё жахліва. Гісторыя сучаснай Беларусі — гэта папросту адзін нейкі суцэльны жах, і вельмі шмат людзей, калі упершыню сутыкаюцца з гэтым, яны папросту не веряць, што такое ўвогуле магчыма ў нас у краіне. Між тым, гаспадарства, я хацеў бы падсумаваць наш эфір літаральна адным сказам пра тое, што памятайце, калі ласка, пакуль хоць адзін змагаецца, то заўчасна казаць пра тое, што змаганне спыненае, змаганне працягваецца. Ну і разам з гэтым памятайце, што нас шмат. З вами сёння былі Валер Руселік, Юлія Лабанова. Дзякую за ўвагу. Заставайцеся з Белсатам, заставайцеся адзін з адным, мацуйце сувязі, ўсё ў нас трымаецца. Да сустрэчы. Я не знаю, кругом люди лежали, оторвало руки, ноги, ужасно страшно на самом деле. Стали трещать стекла, и все люди просто упали. Я мужчину этого, мы вдвоем с парнем мужчину этого вытащили, потому что было опасение, что задохнемся. Окончательно назначить смертную казнь, расстрел без конфискации имущества.